не чуєте? Добре. Ось так. Гульня. Ты живая? Гульня не живая. Дайте-ка момент. Я не могу выйсці з гульні. Разумееце, гульня ложится, калі 2 раза табнуцца з яе. І яна вельмі дрэнна падае, там, то бок увогуле каб здас ёй становіцца. Я нават не могу менеджер тасак запустить. Карацей, дайте-ка момент. Табнуўся, блин, один раз. Ай, холера. Усё, ну то бок, хоть компьютер перезагружай. Блин. Кабзда. Карацей, у гульні ёсць асабістасць пры захопе, гэта я яшчэ учора знайшоў, але зараз, каб вы разумелі, з-за таго, што ў мяне не запусціўся інтэрфейс гукавы, то мне прыйшлося, ну, як бы табнуцца яшчэ раз другі раз, таму што першы раз я правяраў гук, узровень гука. А зараз я не магу выйсці з гульні, просто... О! Добра, зачыніў нарэшце яе. Добра, так. Суворыя старыя гульні. Яна цудоўна запускалася учора, то бок, ну, як бы, акрамя таба, усё ў парадку пры захопе. Зараз. Я расказваў, я ўжо інтра правёў, я ўжо з усімі павітаўся, але давайте я зараз паўтару ўсё, што казаў. Вось. Вітаю усіх. Вітаю, Яська гаспадар, вітаю Рыёна, вітаю Вячаславіч, вітаю Рведак, вітаю Рэгана, вітаю вас усіх. Железа не цягне. Ну, блин, складана, блин, гульня такая. Дык вось, гульня у нас сёння у нас пятніца, сёння пятнічны стрым. Сёння мы гуляем у тое, што мы нагаласавалі, нагаласавалі мы на гульню Might and Magic 9, якая з'яўляецца даволі крупнай серыяй РПГ, але ведаю я пра яе амаль нічога, акрамя таго, што яна знакамітая, і усе мае веды абмяжоўваюцца ёй, ну, як бы знаёмства з ёй, гэта будзе маё першае ўвогуле серыі, таму што адзінае, што я ведаю пра гэтую серыю, гэта як мне бухцеў адзін чалавек, які, ну, на 15 гадоў мяне старэй. Ён мне бухцеў, я гуляў у Моравінд, і мне гэты чалавек бухцеў, што ой, пайшлі ўжо гэта РПГ не тыя, карацей. Вось Might and Magic, сапраўдны РПГ, гэты вашы Elder Scrolls, херня нейкая слабая. Вось Might and Magic, там столькі ўсяго можна, Elder Scrolls, не херня нейкая. Вось мы ну так, это агульная, что мы голосовали. Як бы у тебя были спаборнікі, але перамагла гэта гульня. Яна пад DOS, яна не ўпэўнены. Мне падаецца, там пачатку запускаецца DOS-бокс, я запускаю праз GOG, таму мне ўвогуле не патрэбна думаць, як яна працуе, я просто голову, ну, плей націскаю і гатова. Мне не патрэбна нічога рабіць. Музыка быццам гучней за голас. Так, зараз вельмі важна. У мяне ёсць толькі адна спроба змяніць гук. Не, давайте я праз гульню буду гук змяняць. У мяне, каб вы разумелі, вось, наколькі я знізіў у гульне гук і яшчэ зацішыў у OBS. Гэта адно з самых моцных зацішэній увогуле ў прынцыпе. Зараз я яшчэ зацішаю. У палову прыкладна. Оп, дзе гук? Не, гэта занадта. Давайте ось так. А чому такий перескок? Зараз ён нават і блізка да гэтага нема. Ну ладно. Я спадзяюся зараз. Не, так я просто пакінуў. Дык не, глядзіце, я мастер Volume, гэта агульны гук. Я зараз яго пакінуў на той же самы ўзровень, я просто яго прымяніў. І зараз ён раптоўна стаў цішэй. Тут гэта за халера. Не ведаю. Карацей, гэта самае. Зараз лепей? Добра, цудоўна. Так, я ў нешта дакладна гуляла, але ў якую частку не памятаю. Можа быць, гэта яна. Я реально даведаўся пра яе толькі пасля Моравінда. І мне толькі чалавек сказаў, што, о, блин, Elder Scrolls, хрень, пайду ў свой Might and Magic гуляць. Добра. Мне падаецца, гэта неяк звязана з тым, што з табамі гэтымі адвальваннямі. Давайте пачынаць. У нас хутчэй усё так. Стварэнне персанажа. Два класы у нас ёсць. Віншую, у нас класавая сістэма з двух класаў. Ваяр і з заклёнамі. Ну, по типу, не ведаю, чарадзейнікі. Імя Бодвар. О, слухайте, прыгожа пішецца. Вау.
Вау, вось гэта мне падабаецца. Ой, кайфы, ось гэта, блин, вось такое хацелася б. Барда, ну, няма, насамрэч. Так, давайте, Энгарі. Ёсць. Раса, блин, там раса змяняецца. Добра. Эльф. Пачакайце, гэта паўоркі розныя, дворфы, ну і людзі. Кім бы нам быць? Давайте будем человеком, будем вельмі нецікавым варыянтам, просто возьмем человека. Так. Вітаю, Нан Ревенс. Mind. А чому Mind? Mind and Magic. Есть Mind і Magic. Ну, лагічна. Блін, гэта максімальна крутое тлумачэнне гэтым двум класам толькі. Толькі моц і магія. Дарэчы, моц і магія. Ёсць параметры. Моц, магія, трываласць, трампнасць, хуткасць і ўдача. Імя вярну, так, яно зараз усё пазбівалася. Я так разумею, увогуле, партыю я не магу змяняць? Я не ўпэўнены. Так. Добра. Ага, ёсць спецыялізацыя. Блин, я жадаю законамі павошкацца. Калі вы не супраць, я бы паспрабаваў чараўніка зарабіць. То бок не толькі мячом махаць, а заклёнамі шпуляцца. Паглядзіце, ну, гэтую сістэму магіі. Таму што мячом махаць прыкладна аднолькава ва ўсіх гульнях, так? А магія альбо зламаная нахрен, альбо супер, ну, карацей, яна альбо бескарысная, альбо нейкая вельмі асаблівая, кожны раз нешта сваё прыдумваюць, так? А ў нас гульня пра моц і магію, правильно? Таму, ну, фаерболы гэта круто, так, але, зноў жа, ну, у розных гульнях вельмі розныя падыходы да магіі, у асабістасці ў старых. Таму што з гэтым эксперыментавалі даволі шмат. Я не ведаю Might and Magic серыю, я не ведаю, якая сістэма магіі, што мне патрэбна ведаць для гэтага. Давайте вошкацца з гэтым. Так. Абярыце адзін з наступных здольнасцяў. Давайте ідэнтыфікаваць прадмет, гучыць як няблага, але давайте святло. Вось гэта. І навучанне. Святло гэта, я не ўпэўнены, можа гэта па тыпу стыль магіі? Навучанне, давайте вось гэта возьмем. Моц нам не патрэбна. Мы жа магія, правильно? Давайте ўсё магію кінем. Мне падаецца... Ну ладно, давайте. Я не ўпэўнены, што магія дае, правильно? Таму мы возьмем яшчэ сабе хуткасць трошки. Удача няхай будзе там. Трываласць, а то з маімі памылкамі. Гэта тып магіі, Light and Dark. Ага, добра. Тады няхай будзе святло і навучанне. Будем таким трохі паладзінам. Навучанне гэта, ну, в прынцыпе, карацей такі. Плюс-мінус стандартны чараўнік. Я не ведаю, тут няма ніякага... Ёсць нейкая ідэнтыфікаваць монстра. Я думаю, што гэта вельмі сітуатыўна і можа быць бескарысным абсалютна. Таму давайте плюс-мінус стандартная. Так. Трапнасць. Навошта нам магія без трапнасці? Правильно? Але я не ўпэўнены, што трапнасць уплывае на нашу магію. Давайте магію просто разгоним. Просто максимум просто кидаем и все. Будем сапраўдная толькі магія. Магія 9 гульня будзе называцца. Вітаю, мистер Синкер. Просто М-Синкер. Вітаю тебя. Так. Добра. А што гэта? Это наша группа. Паўорк, эльф і... У нас атрымліваецца 3 чараўніка і 1 ваяр. Нешта такое сабе, не? Мне ж не падабаецца. Так. Мы не ўсе стартавыя скілы ўзялі. А як мне абраць наступныя, ну, стартавыя скілы? Так. Мы не ўсе пункты атрыбутаў выкарысталі. Гэта што значыць увогуле? Ідзея яны... Я бачу, што ў мяне мои паціі... А не, бо атрыбуты па выглядзе выкарыстаныя тут. Я бачу, што іх не запоўнена веды. Ну, якія школы там дадатковыя скілы яны маюць.
Я ціснуў на партрэты, нічога не адбываецца. Партрэты маўчаць. Ну, нічога няма. Можа мне там таб, кнопку некую націснуць. Давайте пашукаем кнопкі. А, не, ну мне толькі... Пачакайце, калі імя? Зараз нельга таксама браць, так? Усё, знайшоў. Калі табацца, то можна. Давайте вось ёй па орку гэтаму возьмем ВР, каб у нас было 2 чараўніка, 2 ВР. Каго рамансіць будзем? Ну, у нас... Давайте ўсіх... Ну, я не ведаю, ўсіх. Каго атрымаецца? Я не ўпэўнены, як гэтай гульне працуе. Так, пункты не ўсе. Давайте ёй моцы шмат. Таксама шмат трываласці, правильно? І удачы. Няхай будзе удалая. Няхай будзе шчыт, ремонт прадметаў. Добра? Далей. Імёны дай. Ну, я імя даў толькі, скажем так, аднаму персонажу, так? Это мой персонаж. Будем казаць, што гэта маё альтер-эго ў гульне, так? А астатнія імёны, калі вы жадаеце, то, калі ласка, ёсць невялічкая ўзнагарода, якая каштуе там нешта смешная колькасць. Бярыце, абірайце, калі у вас ёсць жаданне. Не праблема. Усё паўставляем. Узнагарод называецца «Я тут назвы даю», калі што. Яна самая танная за 50 пунктаў, калі у вас ёсць жаданне даць персонажам альбо чамусьці ў гульне назвы, а асабісці, калі гэта можна, у ідэале, калі гэта можна ўвесці куды-небудзь у гульне. Бо у мяне памяць кароткая, вось, мне лепей, калі яно літаральна ў персонажа, альбо ў месца нейкага назва. Такая. Так што прыдумвайце, накідвайце. А я пакуль буду абіраць ім здольнасці. Вось у нас ёсць Белія, якая, ну, зараз пакуль пакідаем ёй такое імя. Яна у нас будзе майстрам шчыта і ремонту. Арыгана. Арыгана хто у нас тады будзе? Гэта будзе... Ну, у нас ёсць 2 ваяркі. Вось. Паўорк і дворф. Абедзве ваяркі. У нас чараўнікі хлопцы, ваяркі мужчыны. Ой, ваяркі мужчыны, боже. Жанчыны. Барда халфлінга няма. Ну, найлепшае, што ёсць, гэта дворф і чараўнік. Гэта адзінае, што я магу табе прапанаваць, і я тады магу перарабіць вось гэтага персонажа, напрыклад, Брокана. Так. Абіраем здольнасці, гэта у нас чараўнік. Давайте-ка... Я не ведаю, што за медытацыя. Няхай будзе. Так. І уважлівасць. Можна тыпы і расу мяняць. Так, можна. Ну, вось ім усім можна. То бок, напрыклад, вось гэта трэці, гэта можа быць, напрыклад. Вось, напрыклад, жанчына-дворф. На жаль, халфлінгаў няма, Арыгана гэта найбліжэйшая, таму табе гэта твой персонаж будзе. Найбліжэйшы гэта чараўнік-дворф. Не бард халфлінг, вядома, але хоць штосьці. Арыгана. Так, добра. Гэта мы ўзялі. Уважлівасць і медытацыя будзе. Яшчэ ёсць здольнасці. Давайте... А чаму так нізка па магіі? Чаму так нізка выстаўляецца магія? Нягледзячы на то, што гэта з самага пачатку чараўнік быў. Можа гэта ад расы залежыць характарыстыка? Цікава. Па выглядзе так, гэта ад расы залежыць. Міріам няхай будзе больш моцы і трываласці. Я да халеры ёй трываласці дам. Просто да халеры. Гандаль няхай будзе. І... О, дарэчы, наадварот, вось тут мы прыбярэм шчыт і дадзім яшчэ што-небудзь. Ухіленне, напрыклад. А вось ёй мы дадзім якраз такі шчыт. Будзе просто незабіваемая на выпадак, калі нешта складана будзе. З кароткай фрызурай? Кароткай фрызурай па складанні? Таму што тут ёсць абмежаваная колькасць. Ну так, тут... Ну, гэта максімальна, што я магу зрабіць. Арыгану назад вяртаем.
Ну, гэта літаральна я зрабіў, што мог у абмежаванні гульні. Так, зноў трэба вярнуць. Няхай будзе больш магіі. І ўсё. Так? Мне на больш ні на што не хопіць. Добренька. Паці выглядае неблага. Выбачаюсь, у меня нешта яшчэ горла сёння не прачнулася, ні халеры. Так. Добра. Паці гатовая. Сусвета я не ведаю. Я паглядзеў, тут есть насамрэч моя памылка. Учора я думаў, што не будзе РВДак. Добра. Каго РВДак хто у нас будзе? У нас ёсць ваяр, які на ўхіленні і ремонт прадметаў, і ёсць ваяр на шчыты і гандаль. Хто у нас РВДак? Не готовая. Больш Sims. Добра, дамовіліся. Давайте будзе паорк. Паорк РВДак. Як вам? РВДак, які табе паорк больш падабаецца? Вось такі? Альбо вось такі? Это першы? Это другі? Калі не падабаюцца паоркі, можна выбраць нешта іншае. Пры жаданні ўсё зраблю. У межах... Тут на кожную расу ёсць 4 партрэты. Абодва клас. Добра. Пайшлі. Пагнали. Вось гэтага возьмем. Так. РВДак. РВДак. Блин, як жа прыгожы шрифт, а? Мне так падабаецца. Вось гэта асабісце першая літара, літаральна. Яны з рагамі? Так, яны з рагамі. Я не могу гэтага падлумачыць, я не разбіраюся. Я ў сусвеце Might and Magic, ну, такі сабе. Пры гэтым я яшчэ не ўпэўнены, мне падаецца 9-й Might and Magic у сваім нейкім яшчэ асаблівым у сусвеце. То бок ён не... Як мінімум, назву сусвета, калі быў там інтра невялічка, там інтра, калі шчыра, не тое, каб інфармацыя дае, але ёсць трошкі інфармацыі. І ў гэтым інтра не вельмі, ну, незнаёмая назва сусвету, я ўпершыню побачыў. Рэгіёна, добра. Рэгіён у нас застаецца ваярка. Рэгіёну, ці ёсць пажаданні нейкія па выглядзе альбо расе, альбо што-небудзь персанажа? Блин, збілася. РВДак. Ёсць? А чаму яно збіваецца? Я ж увожу. Гэта што за халера? РВДак. Я не разумею. Ну, тут як бы... Чым приколдес? Ой. Там ухиление у нас было. И ремонт предметов. Я не разумею. Ну, литерально оно... Яно збиває ім'я. Ну, ви бачите, уводжу РВДак. Натискаю Enter. Як би обралося, так? Ну, яно тут зникає. Я можу далі обирати щось. Я табуюся яшчэ, Angry Relief запомнила, РВДак у знову флесок. Чат, я не ведаю. Яно не захоўвае. Каб мне, ну, дзесьці націснуць можна было, але няма такога. Справа ў тым, што пакуль я Enter не націсну, я не магу пераключыцца да наступнага персонажа. І цябе ўсіх аднавіла. Ну, то бок імёны яны пазляталі. Давайте так. Калі яно можа не прымяняць імёны, можа быць, калі я не ведаю... Ну, давайте вось так я зараблю і зазірну ў панці. Тут напісана РВДак. Добра. Так, націскаем, зазіраем тут РВДак. Яно засталося. Змяняем Орегана. Enter. Тут Орегана. Там яшчэ. І тут у нас будзе рэгіёна. Enter. Тут выглядае нармальна. У спісе панці, але калі я буду тамбацца далей, яно маё імя пакіне нармальна, а астатніх нешта заменіць. Ну, як бы як ёсць. Я нічога не забыўся тут. Пункт яшчэ выкарыстаўся. Ну што, паехалі?
Спадзяюся, нармальна. Калі не, то вы бачыце, я не ўпэўнены, нешта з гульнёй не тое. Ну, нейкі нюанс. Пробуем давай. Оп. Нормально, ўсё, паехал. Усе пункты мы размеркавалі. Стары чалавек, вітаю. Што я магу для цябе зрабіць? Мы жадалі бы пачаць нашы туторыял, таму што увогуле халера яго ведае, як гэта гуляць. Я ведаў, што гэты дзень надыдзе. Калі ваше жаданне як гэта? Adventure. У мяне кожны раз з гэтым прыгодніц. Калі ваше жаданне прыгод вырасце дастаткова моцным, вы прыйдзеце сюды у Рэвенсфорд. Добра, я дапамагу вам з вашай трэніроўкай. Ну і адкуль нам пачынаць? Вазьміце гэтыя скруткі спачатку. Яны распавядуць вам, што вам патрэбна ведаць наконт інтэрфейса. А потым глядзіце навокал гэтага музея. Націсніце на кнопкі. Цудоўна. Вы можете сустрэць там рэчы, якія вы сустрэнеце ў рэальным сусвеце. Некаторыя вам могуць дапамагчы, некаторыя забіць. Што нам рабіць, калі мы скончым? Калі вы скончыце з усімі скруткамі, прыйдзеце да мяне і падыдзеце да мяне да таго, як вы сыдзеце. Чаму? У мяне ёсць штосьці для вас. Добра, бывай, дзеда. Ага. Крутачкі, туторыал наш. І кнопачкі, я вам казаў, націскаць. Трасіроўку? Не, трасіроўка ўжо ўключана. Бачы, як трасіруе? Як праменніць. Вось зараз прыклад трасіроўкі. Так. Левай кнопкай мышы я пераключаюся паміж персанажамі. Цікава. Правай я таксама пераключаюся паміж персанажамі. Табам я таксама пераключаюся паміж персанажамі. А чым я атакую? Так, R гэта пачакаць. Добра. U гэта квесты. F гэта фармацыя паці. Давайте пераставім. Нам патрэбна наперадзе. Так. Рэгіён і РВДАК на першым фронте. Ну і так ось прыкладна расклад. Нормально. Пераставілі. Што у нас яшчэ ёсць? О, прысесці магчыма, вы паглядзіце. Unreal Engine альфа-версия. Ну, не альфа-версия. Вы что? Это ж кабзда. Сколько только нельга. Трошки шкода. Тут есть нават можно ходить, разумеете? Тут на shift ты ходишь. Так. Далей. Я просто натискаю кнопки. Один. Это... О, до речі, треба паглядзець імёны. Вось, РВДАК ёсць на месцы. Арэгана на месцы, рэгіёна на месцы. Цудоўна. Цудоўна. У нас ёсць усё. А дзе мы? Чаму нічога спаці не бачна? Ну, дык яна ж як старая РПГ, у цябе па тыпу адным персанажа адразу ўсе персанажы. Ну, паўнавартасна... Ой, это зараз што было? Паўнавартасна 3D. Гэта не херня нейкая. Так. А як узаемадзейнічаць? Кнопка, боже, гульня. Так. Паем. Інвентар, красціся, нататкі, журнал, мапа, кніга заклёнаў, квест, адпачынак, ID монстра. Окей. А дзе? О, зразумеў. Прабел. Добра. Што гэта я такое знайшоў? А што? Оцэнься. Ну, сабраў я. Цудоўна. А далей што нам з гэтым рабіць? Нататкі, калі адчыняць, то тут ні халеры няма. Вось мапа ёсць нават. Вітаю, Санвел. Трэба вячэрнія стрымы. Я скончыў учора працаваць у 8:30, напрыклад. Ну, я не ведаю, як мне ладзіць вячэрнія стрымы, калі я скончыў 8:30, гэта 11:30 у Беларусі.
І я пасля гэтага адразу пайшоў рабіць пераклады і, дарэчы, у мяне ёсць прагрэс. Па перакладзе зрабіў поўнасцю расклаў дыялогіі. Зараз ужо можна далучаць людзей. Я бы зараз патлумачыў тым, хто ў нас зараз ужо ў перакладзе ўдзельнічае, патлумачыў, як зараз гэта будзе працаваць. І мы бы адну ітэрацыю зрабілі, напрыклад, пару дыялогаў пераклалі, упэўніліся, што ўсё ў парадку і гэта зручна. І потым ужо 100% можна дадаваць людзей, і мы можам адзін аднаму дапамагаць тады. Ну, то бок, як бы, не... Карацей, тэхнічна можна ўжо дадаваць людзей. Тэхнічна можна. Ужо цудоўна, мне вельмі падабаецца, як дыялогі выглядаюць, гэта цудоўна. І гэта я займаўся учора, так што, калі ў мяне будуць вечэрнія стрымы, то я не ведаю, калі я буду ўвогуле што-небудзь рабіць. Я і так да гэтага новага раскладу не вельмі ён цудоўна ідзе, скажем так, для мяне. Так, інтэрфейс 1 і інтэрфейс 2. Якасць нармальная. Ага. Вось так, адчынілі. Гэта мне нахрен не патрэбна. Ну, таму што гэта літаральна клавішы, якія толькі што я паглядзеў. Ну, яны ў меню былі. Дарэчы, тут у нас ёсць розныя гэтыя самыя. Навучыцца заклёну лячэння, элементальны скрутак. Цудоўна. Ну, мы навучыліся магіі. Так, пачакайце, у іншых можа нешта ёсць. Апрануць. Усё паапранаем. І таксама. Ёсць. Цудоўна. Ой, вось мы не апранутыя, якія ходзім. Пярсцёнак. Што за пярсцёнак? Нічога такога, проста грошы каштуе. Ну ладно, пакуль паносім на сябе. Так, інтэрфейс далей. Переключэнне, можна ціснуць. Так. Бла-бла-бла. Што цікава, навучанне аб тым, як выкарыстаць прадмет у сусвеце, расказваецца ў скруткі, які патрэбна ўжо ведаць. Вось гэты радок у другім скруткі, які тлумачыць, як працуе інтэрфейс, другім, нумар 2, амаль у канцы ёсць радок, які тлумачыць, як падбіраць скруткі. То бок, каб выкарыстаць прадмет у сусвеце, калі ласка, наведзіце на яго і націсніце Space. Я палез у нахрен налады гульні, каб паглядзець гэты рад, ну, даведацца гэта. То бок, атрымліваецца, я бы сюды не дабраўся. Ведаеце, самае паршывае, што я бачу ў гэтым сусвеце, гэта вось такія туторыялы і, RAR архів, у якім знаходзіцца прылада WinRAR. Разумееце? То бок, ты жадаеш спампаваць сабе WinRAR, а ён апынуўся ў RAR архіве. Разумееце, праблему трошкі ў гэтым. Як бы ты, Дзякуй нахрен. І я не жартую. Я гэта ў рэальным, ну, я рэальна сустрэў. Мне патрэбны быў WinRAR, я знайшоў, дзе яго спампаваць, і ён быў у RAR нахрен архіве. Дзякуй нахрен. Дзеля чаго я спампоўваю, WinRAR, як вы думаеце, загадайцеся, калі ласка. О, пара, розныя скілы. Я зараз не прэтэнзія да гульні, калі што, гэта выключна дзеля жартаў. З гульнёй усё ў парадку, для старой гульні гэта ўвогуле звычайная халера. Ось, я зараз... У прынцыпе, я задаволены, я шчаслівы, мне цікавая гульня. Так, інтэрфейс... А гэта 2 было, астатнія скруткі. Добра, ты што ў нас? Набіраемся ўсё гэта? Оп, дзверы адчынілі. Дзверы зачыніцеся, калі ласка. Далей. Заклёны. Гэта што? Во, вось гэта. Як рабіць заклёны? Вы можете навучыцца заклёнам, каб і ўжо зрабіў. Усё добра. Калі ваш персанаж навучыўся заклёну, яны могуць яго каставаць, выкарыстоўваючы спелбук і націснуўшы на заклён. Калі ён патрабуе ад вас абраць цэль, вам будзе паказана, ну, па тыпу, указальнік.
Так, спелскролы я не жадаю выкарыстоўваць. Можна хуткі заклёны назначыць. Адчыніце спелбук і абраць яго потым. Set quick. Добра, ёсць магчымасць хутка рабіць заклёны, не толькі абавязкова нейкім накіраваннем. Так, set quick. Ёсць. Абраў заклён для сябе. Атрымліваецца зараз, калі я абнуць на правую, оп, у нас бачылі? Заклён вылецеў. Цудоўненька, Далей. Шрифты прыгожыя, шрифты ачмурэнейшыя просто. Выглядае гульня кайфова. У асабістасці, я думаю, для чалавека, калі б яна працягвала ў гэтым стылі, ну, мне шкада трошкі, што гэта серыя памерла. Яна не... Я магу зараз памыляцца. Але на мой погляд, наколькі мне памяць... Ну, я, зноў жа, я не гуляў гэтую серыю, я не фанат. Просто мяне яна не закранула. Але мне падаецца, яна была бы файным канкурэнтам таму же Elder Scrolls. Просто подвучыцца у Elder Scrolls. Ну, скажем так, некаторыя рэчы можна было бы ўзяць, не поўнасцю капаваць, таму што, як вы бачыце, яна вельмі падобная на D&D. Яна літаральна D&D-шная такая ад першага твару. Вось, мне падаецца, альбо калі б яны поўнасцю развіваліся ў бок, як героі моцы і магіі, вось у сваю серыю, і неяк, ну, яны і так пераклікаюцца, так, серыі, яны ўвогуле пра адное па тыпу. Але было бы кайфова, калі б яны нейкія рэчы з сістэмы магіі, напрыклад, герояў узялі бы ў гэтую гульню, і вы як бы, калі вы пажадалі бы пагуляць у героі моцы і магіі ад першага твару, нешта такую ідэю. Так. Дзе ў нас было? Вось ты з заклёнамі? Тебе таксама няхай будзе. Абралі? У нас ёсць хуткі заклён. Дона. Добра, я не ўпэўнены, як мана вяртаецца, што патрэбна для гэтага. Опа. Што у нас тут? Не, пачакайце-ка. Ачыні назад. Збіраем нататкі і чытаем іх далей. Бо гэта не тая гульня, дзе нататку можна проста ўзяць ды прапусціць. Нататкі. Гэта добра, мы туды ачынялі. Гэта не вельмі важна. Пачакайце-ка, не, тут пачакайце-ка. Пра краму. Здольнасці. Самы найважны кавалак гульні і кантраляванне вашых скіл-поінтаў вельмі важна, каб быць паспяховым. Каб навучыцца новай здольнасці, вам патрэбна выкарыстаць скіл-бук і 2 разы націснуць на яго. Я думаю, сэнсу ў гэтым няма, пакуль мы не знойдзем гэты скіл. У тебя слетело голосование? Ргана, калі ласка, падкажы, што у сэнсе яно зляцела. В якім сэнсе? Бла-бла-бла. Калі ваш персонаж атрымлівае ўзроўні, яны атрымліваюць пункты, якія вы можете патраціць на розныя здольнасці. Каб, ну, добра, нічого такога. Можна падымаць узровень гэтага скіла. Напрыклад, каб ён стаў экспертам, мастарам, альбо нават грандмастарам. У залежнасці ад скіла, якога класа, які яны абралі. Гэта ўзроўні скіла з'яўляюцца 4, 7 і 10. Каб падвысіць вашу здольнасць у гэтым скіле, вам патрэбна знайсці настаўніка, які будзе ждаць падвысіць вашыя веды. Ну, добра. В прынцыпе, нічога такога. Так. Ну, в прынцыпе, як бы праглядзелі. Давайте паглядзім, што у нас в пакоях ёсць. Что тут такое? Не? Нельга ўзаемадзейнічаць. Так. Оп. Кнопочку натиснули. А ё-моё. Блин, яна ж не пакрокавая, ні халеры, так? Просто бойка як бы як для пакрокавай гульні, але гульня сама не пакрокавая, разумееце.
Будзе цікава. Можна гэта спыніць? Не, яны там будуць адзін аднаго носіць. Нічога страшного, хотел закінуць балы, а мне патэлефанавалі, а калі я зноўку пераключылася на Twitch, тыкнула Enter, то атрымалася проста паведамленне. А, я зразумеў, Baldur's Gate? Я тады не про тое падумаў. Калі про Baldur's Gate гаворка пайшла. Так, розныя пачваркі. Можете там один одного забить, калі ласка? Ау. Яны глосныя, кабзда. Якія прыгажуны, а? Добренько. Don't Start Together з Орегана атрымлівае 100. Нагадываю, што уже, в принципе, уже шмат разоў казаў, але давайте так. Чакайце, што гэта? А, па тыпу бестыярыі гэта. Зразумеў. Enter робіць бойку пакрокавай? Ага. Вау, літаральна. У кожнага ёсць яшчэ свая хуткасць. Кайф. Вось гэта круто. Я зараз... Вау. Не, просто вось реально, калі там спецыяльна... Калі партыйныя РПГшкі, мне больш падабаецца тактычнасць, ну, таму што ты можаш прымаць рашэнні, альбо актыўная пауза, альбо нешта такое, але зноў жа, у нас як бы кіраванне ўсёй паці з боку гледжання аднаго персанажа, як бы быццам бы мы адзін персанаж, але насамрэч іх 4. Вось, Don't Start Together з Орегана я ўжо прагаворваў, але прагавору зараз яшчэ. А як гэта працуе? Калі у момант, калі яна пераможа, Орегана не пагадзіцца на Don't Start Together з сабою, то я пашукаю яшчэ каго-небудзь, хто можа быць зацікаўлены ў гэтым. Там час бяжыць у гульні, лепей спынюся, то мала ли нашы персонажы з голаду падохнуць. Вось. То я пашукаю каго-небудзь, хто яшчэ будзе зацікаўлены ў кааператыве. Калі гэта не атрымаецца, то я буду просто гуляць у Don't Starve самастойна. Это была проверка голосования. Я зразумеў. Розныя прадметы, на якія мы ўплываць ніяк не можам. Добра? Час тут нешта камеру дзяўбе, то быццам бы разгортвае нашага персонажа. Так. Оп. Оп. Адчыніў. Задаволены. Падышоў. Задаволены. Падышоў, незадаволены, яго спаліла нахрен. Цудоўна. Бачце? Ну ўжо, туторыял, які тлумачыць, што не ўсе кухары аднолькава карысныя. Не адчыняйце ўсе куфары, якія бачыце. Добра? Ну што, стары? Расказвай. Мы гатовы пакінуць гэтае месца. Ну, я спадзяюся, вы дастаткова моцныя. Удачы вам. Вы можете знайсці лодку, якая чакае вас у доках на поўначы. Я не чакаю зноў вас сустрэць. Чаму? Вам заўсёды было цесна ў Рэвенсфордзе. Я ўпэўнены, што вы знойдзеце свой лёс там, дзесьці, не тут. У мяне ёсць трошкі рэчаў, якія я пакінуў, якія я ждаў бы вам перадаць. Яны дадуць вам веды, які дапамогуць вам застацца жывымі. Удачы, бывай, дзеда. Весел, дзядок. Будзе мімік, вось мімікава не хапала. Так, ён нам даў рэчы, так? Нейкія. Ага, ідэнтыфікаваць прадмет. Давайте гэта перададзім майму персонажу. Падказкі стратэгіі. Я буду ўсё трымаць у свайго персонажа, буду за яго, ну, як бы, быццам бы за яго гуляю. Здольнасць... Навучыць разоружэнню пастак. Давайте кагосьці яшчэ навучым. Давайте Орегана навучым пасткі разбіраць. Так. У кагосьці уважлівасць была, пачакайце, у кагосьці была здольнасць на уважлівасць. Так? І давайте таму чалавеку гэта і дадзім. А дзе вы? Вось оно.
Perception, вось. У арыганы. Тады арыгане і дадзім. Так. Аргана, ты гэта возьмеш, а я сабе ідэнтыфікацыю прадметаў. Ёсць. І аргана навучылася пасткі гэта самае разбіраць. Ты дворф, а не гномс? Ну, блин, у нас што ёсць? Ты на самае найбліжшае да халфлінга і гномса. А, ну ладно, у нас ёсць яшчэ рэгіёна, яна таксама дворф жа, правильно? Я не пераблытаў? Раз аж я расу, мне падаецца, дворфа выставляў. Ну да ладно. Так. Што ў мяне, цікавіла мяне. Нам патрэбна паглядзець яшчэ падказкі стратэгіі па выжыванню. Выкарыстойце банк, вы ніколі не ведаеце, калі вы згубіце грошы, цудоўна. Размаўляйце з усімі, яны могуць быць карысным сродкам інфармацыі, крыніцай інфармацыі. Калі яно не прыкалочана, забярыце гэта. Цудоўная падказка. Аглядайце ўсё. Лепей спецыялізавацца у толькі некаторых скілах, чым быць свядомым ва ўсіх. Асцярожна плануйце вашага персанажа. Няма шляху назад. Калі сумняваецеся, альбо забейце гэта, альбо бяжыце. Вось такія рэкамендацыі на жыццё ўвогуле. Там слаты пад скілы абмежаваныя, калі не блытаю, так што вучы асцярожна. Зразумеў. Добра збалансаваная... не, пачакайце-ка. Час ад часу вам прыйдзецца выкарыстоўваць стратэгію, каб перамагчы. Добра збалансаваная група, ваш сябар. Ходзяць чуткі аб існаванні чорных куфараў. Яны на іх звычайна знаходзяцца вельмі шмат гэтых самых пастак, але таксама яны каштуюць свае рызыкі. То бок вось гэты прыклад з чорным куфарам яно і было, паказвалася. Як гэта? Захаваная паці важней, чым мёртвая паці. Карацей, захавацца важна. Захоўвайце вашу гульню, захоўвайцеся часта. Для карыснай і важнай інфармацыі правярайце таверны, храмы і таунхолы. Не забывайцеся, што ў Ярлі ёсць маёнткі. Надзвычайна цудоўнае месца, каб атрымаць інфармацыю і нават квесты. Добра. Ой, якія прыгожыя. Брамка такая зялёненькая. Што гэта? Ладно, захаваемся. Яны сказалі нам захоўвацца? Захоўваемся. Пачакайце-ка. О, вось сюды. Увесці назву. 1. Калі ў фоне слухаць стрым, адчуванне нібыта мультиплеер. Окей. Так, гэта у нас крама. Крама гэта цудоўна, грошай у нас толькі няма. Добра. Тут і у нас. Я так разумею, тренироваться. Давайте-ка зайдем. Опа, кнопочку натиснуть. Бачу кнопочку, натискаю кнопочку. Я человек просто. Так, тут некий скруточек есть. Рух. Вы дакладна сустрэнецеся з дзвярыма, якія вам спатрэбіцца адчыніць, рычаг, які вам прыйдзецца пацягнуць, альбо прадмет, які вам прыйдзецца падабраць. Каб зрабіць любое з гэтых дзеянняў, прайдзіце бліжэй да аб'екта, навядзіце на яго крыжык і на гэта цэль і націсніце Space. Яшчэ раз дзякуй. Гэта дазволіць вам узаемадзейнічаць з любым аб'ектам, на які вы глядзіце. Час ад часу вы пабачыце чырвонае альбо зялёнае святло навокал аб'екта. Гэта так працуе ваш скіл уважлівасці. Калі ён зялёнае, гэта дзверы, у якія вы можете ўвайсці. Калі яна чырвоная, асцярожна, там можа быць пастка.
Так, у розных месцах у сусвеце вы знойдзеце п'едэсталы гэтага самага партала горада. Яны выкарыстоўваліся падчас старога Урсаніяна, калі імператару было патрэбна перасоўвацца вельмі хутка. Яны зараз у заняпадзе і зараз не выкарыстоўваюцца. Вам патрэбна знайсці іх, вам прыйдзецца скарыстацца імі, каб пачысціць іх перад тым, як вы можаце зноў скарыстацца парталам у гэтую лакацыю. Так. Калі вы гатовыя працягнуць, вы знойдзеце наступны скрутак на вышыні трэніровачнага карацей курса. Добра, я зразумеў. Гэта яшчэ тлумачэнне. Мапу можна паглядзець? Добра, давай паглядзім мапу. І я адзначаны нават на мапе. Давайте гэты курсы гэты пройдзем поўнасцю. Я уже захавана перад гэтым, там нічога дрэннага не адбудзецца. Перасоўванне. Добра, можна прапусціць. Это было павінна быць яшчэ раней. Ага. Трэніровачны курс. Калі вы чуеце нешта ў мяне на фоне, то не здзіўляйцеся, у мяне кот з мячыкам гуляецца. Дарэчы, наконт ранішніх стрымаў яшчэ адна дэталь атрымліваецца, што звычайна, калі я ўвечары стрыміў, гэта быў час, калі каты не актыўныя. А зараз я літаральна стрымлю той час, калі яны яшчэ вошкаюцца нешта. Так. Ну добра, нешта. Быццам бы атаку праводзіць, але па выглядзе не. А як мне туды забрацца? Там ёсць заход нейкі? Я просто ваду бачу. Вось там ёсць. Бачу. І можам мы абрабаваць краму. Мы з гэтым разбяромся абавязкова. Мне вельмі цікава гэта. Вось тут можна. Пусці мяне. Гук нешта ціўкае? Не. Гук такі... Вось такі. Вось это мой кот. Ага. Я могу по этому ходить увогуле? Сколько уже няма у гульне? Налады. Скокнуть и можно. Блин, весь этот час можно было скокать. Ничего больше нема? Блин, это было бы файно ведать раней трошки. Так, добренько. Где там наш скруточек? Бойка. Хутчэй за ўсё, вы сустрэнецеся з вялікай колькасцю боек. І час ад часу я гэтага ўвогуле не пазбегнуць. Такія мілыя манекены былі, ну, з ардушачкамі такімі. Першую рэч, на якую вам патрэбна звярнуць увагу, калі вы ўходзіце ў незнаёмым месцы, гэта каменьчык у правым верхнім куце. Я бачыў яго, так, ён зялёненькі. Калі ён зялёны, усё добра. Навокал няма монстраў, і бяспечна проста паспрабаваць адпачыць. Калі ён пераўтвараецца ў жоўты, дзесьці паблізу ёсць монстр, які... Так. Монстр або паблізу, альбо ведае, што вы знаходзіцеся недалёка. Тады ў вас не атрымаецца адпачыць. Калі ён чырвоны, монстр нацэліўся на вас, альбо ідзе да вас, альбо ўжо атакуе вас. Калі хоць хтосьці з вашай паці мае здольнасць ідэнтыфікаваць монстра, вы можете атрымаць інфармацыю монстра, націснуўшы клавішу G. Ну, на жаль, я такой скіл не ўзяў. Так, калі вы ў бойцы, альбо збіраецеся атакаваць монстра, які яшчэ вас не атакаваў, у вас ёсць некалькі опцый для атакі. Вы можете атакаваць яго левай кнопкай мышы, якая паспрабуе атакаваць монстра лукам альбо гэтым самым дальнабойнай зброяй. Калі персонаж не здольны гэта зрабіць, ён паспрабуе ударыць монстра. Калі персонажа няма магчымасці ударыць по монстру, ён будзе блакаваць у гэты ход. Вы можете таксама абраць атакаваць монстр правай кнопкай мышы. Яна такая ж, як і левая кнопка мышы, але перад тым, як персонаж паспрабуе атакаваць дальнабойную атаку, ён паспрабуе выкарыстаць хуткай заклён.
Угу. Так, вы можете так само. Ну, в принципе, з простымі ворагамі мы просто заціскаем одну кнопку і так пакуль вораг не памрэ. Але калі патрэбная супер тактычная складаная бойка, то нам спатрэбіцца пакрокавае рэжым, я так разумею. Далей не вельмі нешта новае. І вось яно тлумачыць, што можна перайсці ў Enter, можна пакроковую бойку перайсці. Цудоўна. Бяспечна ж падаць уніз, правильно? Бяспечна, 100% бяспечна. Бачите, ніхто нават не застрэсаваў. Яна як лева, толькі права. Літаральна тлумачэнне гульні. Не, насамрэч гэта мае сэнс. То бок, калі зараз, бачыце, я заціснуў левую кнопку мышы. Бачыце, злева пералістваюцца ўсе партрэты. Гэта яны зараз усе праводзяць усе свае атакі. Вось так. І яно проста будзе бясконца ганяцца па колу. То бок я як бы праводжу за 4 персонажаў шмат атак. Гэта даволі, ну, зручна, калі... Ну, паглядзім зараз, як гэта будзе ў бойцы, але гучыць даволі прыемна. Так, крама. Для чарадзеяў. Толькі сэнс ад крамы, калі ў мяне, блін, грошай няма. Давайте захаваемся. Яшчэ раз. На гэта ж захаванне. Я тут горад даследую. Я так разумею, гэта горад туторыял, і па ідэі я як бы павінен тут усё разглядзець. А, вось круткі, тлумачэнне. Ну, давайте з круткай это забіраем. О, гэта у вас тут зачынена, мадама. Дзе піва? Не бачу. Не бачу піва. На Broken Sword 1 відправляється 1000. До речі, сьогодні будемо крутити рулетку. Паспрабуем абраць сабе нешта на аўторак. Гэта ж крама, так? А, гэта банк. Мне сказалі, што вы ніколі не ведаеце, калі вы згубіце свае грошы. Нельга згубіць тое, чаго у вас няма, так што, ну, бяспецы. А пагаварыць? Ну, будзе пагаварыць, мы ж зараз размаўляем. Коровки. Теля. Глядите. А, не, почекайте-ка, якого теля, блін. Зараз, почекайте-ка. Мені потрібен скріншот. Ай, блін, гульня, на що стабнулася. Дякую Богу, я не вылетела. Слухайте, я не могу заскриншотить, так, отрывается. Так, давайте заховаемся. Я зараз попробую табнуться. Мне цікаво, ці атрымаецца гэты самы. Скорее за ўсё, гульня вылетіць, але халера з ёй. Ну, не страшно, што вылетіць, зараз загрузімся. Давай, гульня. Памры, калі ласка, нормально. Памры, як патрэбна. Ну. Не жадае памерці. Ну, карацей, каб вы зразумелі, гульня завісла, то бок яна як бы ламаецца ў пэўны момант. Яна, ну, нешта там робіць, але і гэта ў мяне так жа сама выглядае. Зараз, можа, нешта прыдумаю. Я магу? Блин, не могу яе забіць нормально яшчэ. Ну, як бы саму гульню. Ёсць якая-небудзь кнопка, каб, ну, наўмысна просто забіць гульню? О, ось. Працавала. Я боюся просто яшчэ сваім Alt F4 забіць OBS. Ёсць такая верагоднасць, што я стрым пакладу. Я вельмі жадаю пакінуць скріншот гэтага авечкі, там, казы. Як там арыгана? Мне патрэбна, нагадай, як клічуць у Kingdom Come Deliverance казу. Мне гэта важна. Мне дзеля мемаў. Так, пачакайце-ка. Хоць у Paint, яно хоць куды-небудзь у мяне захавалася ўсё ж такі? Захавалася, ёсць. PNG-шечка у мяне пайшла. Цудоўная. Вы бачыце, што поўнасцю просто такі, блин, мне патрэбна казацца. Абавязкова не магу спыніцца. Зараз запишу гульню назад. Ігнац? Магчыма, Ігнац. Ну, так. Я просто не ведаю, я не гуляў у Kingdom Come Deliverance другі. Там усе пра Ігнаца гэтага кажуць, а я ні халеры не ведаю.
Ось. Мне для параўнання потым гэтых самых графікі, скажем так. Таму што мы знайшлі ігнаца. Я віншую нас. Гульню мы працягваем дзе на ігнацы. Дарэчы, мана пад партрэтам не памятаю, як аднаўляецца мод адпачынкам. Ну, хутчэй за ўсё адпачынкам. Адпачынак магчымы. Вось мы зараз бярем і такі бяром і адпачыць гадзінку. Ось. І не бачу, каб мана змянілася. Ну, можа быць, патрэбна паўнавартасны адпачынак на 8 гадзін. Усе гэта яру дзелепус. Вы там так актыўна гэта абмяркоўвалі, што ў мяне палова стужкі была ў пэўны час толькі аб абмеркаванні ігнаца. Ён адклаў, ігнац зацьміў проста ўсе і палітычныя навіны, і ўсё проста нахрен. Палова тьютера для мяне стала ігнацам. Усё, што я даю пра ігнаца, было супраць маёй волі. Спадзяюся, гульня не занадта глосная, на нешта... яна хутчэй за ўсё зноў гэта LD зарабіла. Оп. О, бачыце? Я не змяніў узровень музыкі. Я проста прымяніў той узровень, які быў. Добренька, выходзім адсюль. Ідзем да лодкі, як нам абяцаў дзеда. Вы кто такие? Вот давайте, чекайте-ка. Покроковая. Мы за кленом херачим сюда. Изи. А есть нечто корыстное из них? Не хотят корыстное. Ну, в принципе... Опа. Опа. Добра. Ну, в принципе, можа, не варта за кленом так раскидываться. Яны не бясконцы далёка. Тут же человек павінен стаять. Ніхто не працуе, блин. Абляніліся зусім. Так, вечер ужо. Тебе покусали, рывдак, усё ў парадку. Не бентежься. Куснули, ну и куснули. Long years have passed since the last Chadian raid on Mendosas. After the tremendous losses at the Battle of Farndale, men were not as eager to go to their deaths. A few have tried. None have returned. Our restless warriors have a thirst for glory and riches that cannot be quenched in Chadian. Our warriors will find what they seek. Mendosas is profitable. The fate we wrote for ourselves was to return to Mendosas to recapture the glory of our fathers. But not on this day. Ну, слухайте, про гульню ўвогуле. Так, у нас не атрымалася, мы тут... Я бачу нешта ў вадзе. Усё пабіць. Куфар. Так, скрутак гэтага самага. Чекайте-ка. Гэта... ну гэта заклён. Так, давайте забираем нашему персонажу. Очищение. Заклён... Очищение... Ну, давайте... Арыгане тады. Нехай ён достаецца. У нас брошки заявились. Я бачу, там нечто плавае. Ось там. Агрессивные клетки, бить их. Бачишь агрессивные клетки, бей. Я... Ладно, я майстер-садовник. Разбираюсь. Так, у нас новое захование. Лезем в воду, короче. Бачу, там некую холеру, мы ее побьем. Эй, агрессивная херня. Ё-моё, я, наверное, не помираю. Ай! Ай! Ай-ай! Окей, рип. РВД рип. Я рип. Арыгана толькі трымаецца, і Рыёна. Рыён толькі вырубілася, ўсё, конец гульні. Пагулялі.
А чаму гука няма? А, ён Oh, ёсць. it's you. It's not your time yet. You aren't even on my list. You have to go back. Мы на небес отправляемся, нам такое, ну, это зараз не твой час яшчэ, ты паспяшаўся, ты нават не ў маім лісце, ідзі, блин, нахрен назад. Запускай наступную гульню. Ну, мне благо. Не, давайте загрузимся, я зараз менеджментом этим займаться. Блин, зараз. Так, добра. Бяром. Глядите, які я задоволений, а? Помер только что. Блин, я все чихнуть спробую, а... Ну, чихнул один раз, зараз яшчэ одна хваля чиха. Так, трымаемся, трымаемся, трымаемся. Герои померли, я так само буду трыматься. Так, очищение вось гэта давайте. Ёсць? І гэта очищение было... Задоволена, что кофр не выбухнул. Ну, так, пошчасціла. Не кожен день побачиш. Нельга выкарыстоўваць гэты прадмет? Чаму? А я могу? Так само не могу. А чаму? Ладно. Ну ладно. Ну і халера з ім. Можа я гэта павінны вывучыць. Ну, там же сказано заклён. Ну ён жа... Я так само не могу. Ну ладно, нехай хто-небудзь носіць. Ось, районок, панасі, калі ласка. Экспертны свет трэба. Я чытаю як Light Expert. Зразумеў. Самы найбліжэйшы да гэтага гэта я, так што я не гледзячы на тое, што рукі пачаткуюцца ў гэтым, але хоць трошки. Добренько. Чакай, я нешта там фильтры нейкі наклаў і ў выніку у мяне ўсё пазнікала. Так, скрутак. Давайте скруткі гэтыя. Стратэгіі розныя. Яно ж не вельмі патрэбна, так? Я магу ад іх пазбавіцца? Як мне ад іх пазбавіцца? Там у нейкім скруткі расказвалася, як карыстацца, блин, прадметамі. Як выдаліць? Выдаліць? Ага, вось. Пазбаўляемся ад скруткаў. Не, чтоб кіпераў няхай будзе. Заклёны разабраліся, нататкі разабраліся. Гэты самы разабраліся. Класы. Класы я, по-моему, не чытаў. Так. Вельмі важна добра прапланаваць ваше развіццё вашага персонажа. Потому что калі вы абралі яго шлях, вы не зможаце вярнуцца назад. Думаеце, лічыце пра гэта. Асасінам і гладыятарам патрэбна пачынаць як файтарам. Пасля гэтага вы станеце мерсенары. Рейнджеры і паладзіны павінны стаць файтарамі, пасля гэтага пайсці ў крыжака. Ага. Магі і лічы павінны стартаваць як, ну, гэты самы чараўнікі, і потым стаць гэтым самым сколарс, ну, карацей, вучнямі. А гэтыя самыя святары і друіды павінны пачынаць як лекары. То бок атрымліваецца, зразумеў, цікава. То бок, ну, сістэма, у прынцыпе, як у героях эмоцый магіі, там у нейкіх пэўных эмоцый магіі такое дакладна было, мы пачынаем як персонаж, і потым разгалініванне ідзе. Ну, мы можам у адно альбо другое пайсці там. Добра, пра класы пачыталі, прыбралі. Стратэгію мы прачыталі. Інтэрфейс мы прачыталі. Ну, просто прыбраць эту мітніца нейкая у нас не гэта самае. Не інвентар. Пра гэтых праграм потым прачытаем. Опа. Вы паглядзіце-ка. Там домик. І я бачу яшчэ адзін гэты самы. Як ён? Лодку адну яшчэ. І там яшчэ домик. Цудоўна. Дарэчы, я ўсё гэта зрабіў, давайте захаваемся. То потым выкидываць гэты. Я зараз яшчэ каго-нибудь знайду і меня сажрэ нейкая пачвара. Опа. Ты кто такі? Оп.
Вось там хаваецца. Ага, маленькие Вы кто? Скелеты халфлингов? Альбо что? Что вы такое? Альбо скелеты... Что ты такое? Не трапили, не трапили. Скелетоид. Судовно. Яны літаральна называются скелетоиды. Ёсть. За ним разобрались, а? Походили, ударили району. Оп, разобрались с гэтым, и апошні застаўся. Оп, разобрались. Не, пачакайце-ка, яшчэ мы ў бойцы. Яшчэ адзін застаўся. Оп, заклён. Ау. Ён страляе ў нас. Пачвара такая. Зараз мы по крыху просто ходим и стреляем. Оп. Не отрымліваецца. Не залазим. Добра. Я не помню, ці дакладна мне патрэбна прыцэльвацца. Ну, вось дакладна. Альбо толькі часткова. Оп. Даў рады. Цябе зусім угналі на працу. Нічога, сёння ўжо пятніца, вельмі хацелася пятніцы ў панядзелак. Зараз пятніца наступіла. Усё ідзе добра. Вітаю, Пурбай. F5, F9 працуе? Я не ведаю. Не спрабаваў. Працуе. Я не гуляў Might and Magic, і ў мяне былі сумневы, што тут ёсць хуткае захаванне. Добра, ідзем праз масток далей. З гэтага вострава. Опа, пачварка. О, нешта выпало яшчэ. Не халера сабе. Думаю, зараз, блин, падмацаваныя будем. А можем адпачыць зараз? На здароўе давайте. Пакуль мы полностью не палечымся. 8 гадзін адпачываць. Прайшло 8 гадзін, так? Ужо? 8 мана і здароўе. Цудоўна. Калі квіксейв працуе, я буду беспомоцным зараз карыстацца. Чырвоненька, нешта, алтарнік. Опа, ворог. Зноў скелеторк это. З сваімі навінамі. Усё? Это был апошні скелетор? Что это такое? Аргана атрымала часова 10 моцы. Окей, ладно. Где ты, маленькие скелеторы вы? Ух. Ё-моё, района амаль отвалилася. Так, давайте адпачываць яшчэ. Яшчэ 8 в 1 пачнем. Ёсць, полное здоровье. Висить, летить. Подождите. Опа! Усё. Разобрались. Треба поглядеть, далеко не до узроўня ўвогуле. Такое адчуванне, што неяк нармальна так ворогу ўжо позабівалі. Так, добренько. Что у нас по здоровью? О, по здоровью, по досвіду. 215 з 1000, то бок яшчэ нормально. Яшчэ нават не чацвёртая частка ўзроўня. Яшчэ забіваць і збіваць такіх. Опа. Стаіць нехта. Перед тым, як мы да яго пойдзем, давайте яшчэ абшукаем тэрыторыю. Досвід з жоўтым справа партрэту. Так, дакладна, дакладна. Там полосенька такая ёсць. Ты хто у нас? Тебе забіць? Ой, які прыгажун, а? Вы паглядзіце. Пашнарамі.
Опа. Район атрымала часова это самае сопротивление элементам. Ты, хлопча. Форат Даре. Даре. Не ведаю. Вітаю, мяне клічуць Форат Даре. Як у вас хто вы такія? Як вы сюды трапілі? Ты ведаеш наконт гэтай вялікай вежы. Гэта руіны Верхофена. Я не рэкамендаваў бы туды ісці. А што там што б там не было, яно ўсё для цябе адно смерць. Так. Наша лодка разбілася на нашым шляху да Мендосуса. Вы бачылі Урсу Троля? Вам, магчыма, патрэбна з ёй празмаўляць. Не, хто гэта такая? Яна, як гэта, мудрэц, які жыве на гэтых востравах. Яна можа пажадаць з вами празмаўляць. Яна, магчыма, будзе пажадаць з вами празмаўляць. Цудоўненька. Бяром. У нас узровень. Зараз. Нават больш за ўзровень. Як тут узровень падымаецца. Што мне для гэтага патрэбна? Я правильно зразумеў, мне настаўнік патрэбны? Альбо я могу зараз неякаго падняць. Таму што хочацца да ўзровень зараз падняць яго? То што ён як не родны? Там. Яны казалі пра вялікую вежу. Але гэта ж не вежа. Вежа павінна быць глыбей у острове, так? Гэта я іду просто да руін. Альбо... Не, можа... Я там бачу, як нехта палае. Маленькія скелеторы. Блин, я жадаю уровень поднять, гуня. Я не жадаю тусоваться до их туды зараз. Наведи на скилл любый, там, здається, подписано. Ну, скиллы, вам потрібно 2 скилл-поінта, каб падняць гэтую штуку. Але у мяне ж узровень як бы ёсць, а скиллоў я не бачу. То бок, я так разумею... Не разумею, насамрэч. Скилл-поінтаў у мяне няма 0, ну, я як бы іх няма. Трэба схадзіць у трэніровачную залу. Ага, добра, зразумеў, то бок, пакуль ніякіх паляпшэнняў не будзе. Давайте со скелеторами позмагаемся. Оп. Стреляю на меня. Постреляй мне. Оп, развалился. А ё-моё! Слухайте, пачакайце-ка. А мем з палаючым шкелетам гэтым, ну, по тыпу вось гэта з гітарай, ён, блин, не адсюль, я б не здзівіўся просто. Яны палалі з запас так, альбо просто самі па сабе палаючыя былі? Не магу зразумець. Добра. Опа, я ведаю, что там пастка. У нас уважливость есть. Я ведаю, что там непорядок. Опа, и тут пастка. И что мне за этим робить? Ураганы? Оп. Ожидаю я пайсці ў руіны. А, мне вось якраз рэкамендавалі не ісці ў руіны. Цудоўна, добра. А куды мне ісці тады? Як мне тут лупацца? Оп. А ё-моё. Паўнавартасны шкелет. Паўнавартасны шкелетор. Добра. Разобрались с усімі скелеторами и отпочиваем. Я не упевнений. Отпочиваем, покуль не полечимся. Да, чи ні? Так? Я ж не могу нічого вже там зробити.
Ну добра, тады пайшлі. Нам гэты мужик сказаў сюды не ісці, мы сюды і не пойдзем. Правильно, мы чалавек просты, нам што скажуць, то мы робім. Пойдзем зараз тады да нейкай і там огр альбо хто. Павінна нам усё распавесці, што тут адбываецца на гэтых востравах. Вось туды шлях, правильно? Мапа я гляджу. Ага, вось гэта наш шлях, мы адсюль прыйшлі. Добра. Топаем туды. Мікраскелеторы. Хотелось бы тренировочную залю, вядома, а то что у нас узровень есть, паляпшэнняў няма. У прынцыпе, бойкі ідуць, ну, як бы, атрымліваецца, я націскаю одну кнопку, і бойка, ну, на палову аўтаматам, можна сказаць. Опа. Это ты? Конечно, огра неподобная. Можно тебя обокрасти? Мне сказали, что не проколошено, треба забирать с собой. Так это литерально у туториал написано. Ну ладно, добро. Пытаем ее. Урса, тролль. Ось, не огры. А вось и ты. Ты кто такая? Я тебе скажу, когда надойдет час. Я буду, калі я буду ждать больш жадаць дапамагчы табе. Па-першае, ты дапаможаш мне. Ёсць навокал група драгонфлаяў, якія задзяўблі мяне. Так. Яны якраз за гэтым туннелем. Прайдзі скрозь яго і забей іх. Добра. А можна з табой яшчэ паразмаўляць? Што ты ведаеш наконт той вежы? Урса таксама чытала туторыял і паспела ўсё прыкалаціць. Блин. Якая прошареная. Туториал. Мне спадабаўся этот туториал такі. Два пункта туториала мне не спадабалася. Першае гэта каб адчыніць гэты туториал, націсніце, ну карцей падбярыце гэты скрутак, а скрутак падымаецца вось так. І гэта напісана ў туториалы, якія патрэбна падабраць. Вось. Гэта першае, другое, калі вы бачыце штосьці, калі гэта не прыкалочана, забірайце з сабою. У прынцыпе, апісвае маю гульню ў любую РПГшку. Калі я бачу, яна не приколочена, яна павінна быць са мной. Так. Не, пачакайце-ка, яна нешта наконт вежы. Гэта руіны Верхофена. Гэта вежа, дзе сам Верхофен зрабіў, як это, стварыў заклён, які прызваў вялікі катаклізм. Не ходзь туды, там вельмі дрэнна. Вядома, калі ты не жадаеш проста быць забітым. Зразумеў. Что проколотила, блин. Нічога не жадаю з намі дзяліцца ўвогуле. Давайте асабіста захаваемся тут. І, ў прынцыпе, давайте пачнём. Потому что мы, па-першае, уначы будем вошкацца, а па-другое, у нас здароўе неполное. Тут одна вялікая нехадзера ёсць. Трэба па кроковай бойкай рабіць, бо іх шмат. Опа, вырубілі боже, РВДка. Так. Адыдзем трошки. РВДак не памёр, РВДак просто вырубіўся. Все еще не помираю. Ау, ау. Полюшишь? У меня мали померли все. Я на все еще не помираю. И их другая прилетела, нам треба бегче. Застался у розуме только я. А их тут два. Ау. Ладно. Загружаемся.
А што я не так зрабіў? Ну, па тыпу, я разумею, што хутчэй за ўсё тады бойку трэба выцягнуць некалькі на бойку, змагацца з імі. Давайте пакрокавы рэжым. Оп. Будзем зараз максімальна асцярожнымі і пачнём бойку літаральна. А, я ж не палячыўся яшчэ, маны не той, каб шмат. Так, вось мы аднаго выцягнулі. Давайте пачнём у гэтай пячоры. Да раніцы. Ёсць. Захаваліся. І зараз пакрыху іх. Не з усімі. А ловім нейкіх пэўных. Не трапіў. Добра, не атрымалася. Я не занадто далеко? Следующий далеко. Тільки ману губляю. Я ось там бачу. Опа, трапили у когось. Разловали. Опа, летит сюда. Оп. Ты где там? Оп. Завалили. Заховываемся. Ну что, зараз по складанні полетять. Зараз буде червоненький. Але один. Зараз я буду займатися тільки тим, що за тим червоним воювати. А чому він зараз так хутко помер? Круто, добре. І грошики. Займаємо паузу. Забежим у пячору і у її отпочнем. Без лука тяжко. Ну, гэта моя помилка. Ну, але я не упевнений. Ось я нікому не взяв здольність, ну, майстерство з луком. Я потому що закинув, бо що у мене і так два чарівника, але я не ведав, яка бойова система у гумі. Тому я, в принципі, ну, помилка новенького чоловіка, скажем так. Де був скруток? Ось ти. Оп. Скруток броні. Працює 10 хвилин. Добре. Додає клас броні плюс 7. Ну, до холери у нас там високий клас броні у регіону і у її 13 клас броні. Треба було луки брати. Ну ладно. Я не помню просто тады. Мне бы гульня дала луки. Ну, у сэнсе, што калі бы я браў здольнасць луки, то яна дала бы мне лук адразу, альбо я бы без лука пачынаў. Ну, в любом выпадку, мне бы у краму і гэта самае, і ў трэніровачную залю. Ой, блин, чаму пауза не стаіць? Вось калі трапляем, мы насамрэч забіваем вельмі хутка. Ну, нашим файтерам без вариантов треба буде вибрати. Опа. Забираем все. Займаем паузу. Ой, не рыба. Побегли. Почал бойку. Не ждал починать бойку. Так. Знову ховаємося у печору. Чекаємо до раніці. Там гэта як яна роль карацей. Яна, блин, со сталей яшчэ больш, пакуль мы тут будем выбіваць. Мы уже мы ў гэтую печору пайшлі на колькі? 2 дні ўжо. Так, где там? Где вы там? Я вас чую, але не бачу. Здесь и там. Я трапляю. Оп. Вуголя не туди полетело.
А, вось ты. Где ты? Ага, ёсць. Амаль разабраліся. Вось, бачу цябе. А ё-моё, я цэлюся вось туды, а яно страе кудысьці ў бок. Вось там ворог ёсць. Оп. Яшчэ лётае. Так? Ёсць. Ух. Мне падаецца, гэта быў апошні. А не? Яшчэ дзесьці. Есть. Трэба собрать все, что есть, потому что грошики нам спотребятся, я так разумею. Да холеры их. Угу. О, куфор. Can't stop me. Там есть что пронуть. Круток оборона от элементов. Распознание предметов. What piece of junk? Так, і тады давайте яму дадзім рэбедаку, бо ў рэбедака не хапае абароны на нагах, і у яго ўвогуле клас брані нічай, ну, малаватай, скажем так, ён мог быць і больш. Дарэчы, ён, каб зразумець, як працуе гэта ў гульне, яна майстар па шчытах, і вось я... Ага, я зразумеў, то бок нам дае... Вось чым мы валодаем, тую нам зброю даюць. Няма такога, што ў пачатку гульні ты абраў сабе, не ведаю, чараўніка святлом, і табе ніводнага закрыўнага святла не далі. Добра, давайте пачнём. Ну что? О, почекайте-ка. Колодишь. Хитпоинты. Да я. Ну что, старая? Отколотила усё? Так. Что ты ведаешь наконт вежы? Яна нічога новага не сказала. Хто ты такая? Я Урса Тролль. Я дапамагу табе пакінуць гэты востраў, гэтую выспу, але ты павінен пагадзіцца зрабіць мяне для мяне штосьці у любы момант, калі я таго пажадаю. І вельмі д'ябальская гэтая самая прапанова. А што калі я не выканаю? Першы варыянт добра, другі мы знойдзем іншы шлях з гэтага вострава. Ну давайте пагадзімся. Добра. У маёй руцэ знаходзіцца твой лёс. Лёс, які лёс? Ёсць чалавек, які кліча сябе Тамур Лэнг. Ён кажа, што ён з'яўляецца 11-м нашчадкам Джевара Бастарда. Ён і яго орды з Білдоніі носяцца па рышу, заваёўваючы ўсё на сваім шляху. А з калодзежа кожны можа выпіць ці толькі адзін? Кожны. Ну, тут атрымліваецца узаемадзейнічае той, хто зараз абраны. Ну, хто персонаж. Напрыклад, зараз у мяне абраны рэбедак, там такая рамачка трошки на табе стаіць. Вось, атрымліваецца, можна як бы усімі папіць вады. Але там вады дае плюс 5 хп, і я так разумею, гэта ну, просто лячэнне. Просто як бы не зразумела, навошта лячэнне, калі мы нікуды не спяшаемся. Ну, як бы мы зараз 3 дні там забівалі гэтых, як яны, дрэгонфлаяў, карацей, там, не дрэгонфлая, як яны. Ну, карацей, змеі гэта лётаючыя. Так, яны завоююць усё. І як жа ён звязаны з намі? Хутка яны дабяруцца да першых 6 кланаў Чедіяна. Блін, да халеры назваў новых. Калі зараз 6 кланаў падзелены, і ў іх зараз няма ніякіх шансаў супраць Тамура Лэнга. Тронхейм, Кіра... Тронхейм?
Блін, ну наші персонажі розуміють, про що говорка йде. Тронхейм, Кіра холодна, і холодна, солдати Кіри холодної, вядомо, обов'язково спинять їх. Не блитай храбрость з магчимостю. Її армія сустрінеться з Тамуром Ленгом і проіграє. А так же само, як і усі інші клани Чедіана. Ось чому ти тут. Ти казала на конт льоса. У гэтым наш лёс? То ваш лёс аб'яднаць 6 кланаў Чедіана, аб'яднаць іх і весці іх супраць Тамура Ленга. Вы не можете спыніць яго. І калі вы яго не спыніце, мы ўсе загінем. Так. Дзеля ўсяго Чедіана мы возьмем гэты квест. У цябе няма выбару, гэта твой лёс. Добра. Цудоўна, у нас няма выбару. Наконт колодзежа зараз падыду, упэўнюся, што... Ну так, гэта не максімальна, просто 5 хітпоінтаў атрымалі. Інакш гэта імба была бы. Вертаемся назад. Я правильно же иду, так? Так, я правильно иду. Вітаю, мужик. Так. Почекайте-ка, она нам ничего не сказала, что нам робить-то. Докладно, РВДак, мы так и не спытали у яе, такая, ну, гэта твой лёс, выбору у тебя няма. Мы такі, ну добра. Там goodbye просто была опция, я такі, goodbye. И пайшоў по своих справах, а потом такі, блин, як реально выбраться з острова. Не, на самом деле, я разумею, что хутчэй за ўсё ў тую вежу патрэбна пайсці разваленую. И просто, не ведаю, знайсці там. Там жа лодка ёсць яшчэ. Як мне выбрацца? Табе патрэбна паразмаўляць з Форадам Дарэ. Пачакай, Форад Дарэ гэта ж літаральна той чалавек, каля якога я быў зараз. Дзякуй вялікі. То бок яна мяне адаслала да чалавека. Ён там спецыяльна стаяў і ні халера мне не сказаў, таму што ажадаў, каб я паразмаўляў з ёй. Вось мудак. Мужик, ты чаму мне хлусіў? Чаму ты не сказаў, як выбрацца? Так, ты бачыўся з Урсай? Табе, магчыма, спатрэбіцца паразмаўляць з ёй. Так, Урса адправіла мяне, каб паразмаўляць з табой. Яна так зрабіла? Навошта? Яна сказала, што ў нас ёсць квест, і нам патрэбна твая дапамога. Квест? Які квест? Наш лёс аб'яднаць 6 кланаў супраць Тамура Ленга. Тамура Ленга? Блин, чалавек поўны пытанняў. Лідара білданіянскі хорд, орд, якія носяцца па ўсяму рышу. Калі гэтая ваша праца, каб забіць яго, тады я вам дапамагу. Я бы жадаў пакінуць, як толькі вы гатовыя, але ёсць у нас праца, рэч, якую я бы жадаў, каб мы спачатку зрабілі. Што гэта? Ёсць толькі адзін шлях, праз які докі могуць дабрацца да гэтага доку. На жаль, маленькія шкелеторы прыходзілі, дабраліся да аднаго з востраваў і перашкаджаюць лодцы выплыць. Ага. Когда мы жадаем выбраться з гэтага острова, нам прыйдзецца паклапаціцца аб іх спачатку. Добра, мы разберемся з імі. Я ўпэўнены, што за той зачыненай дзвярыма нешта ёсць карыснае. Ён як дадатковы персанаж. Цудоўна. То бок зразумеў. То бок у нас атрымліваецца паці ў 4 персанажа. І ёсць яшчэ дадатковыя персанажы, якія як бы часовыя кампаньёны. Вау! То бок мы ў паці можам раней да халеры людзей. Дзіўна. Тут час ад часу бывае такое, што камера просто такая, нахрен, я пайшла па сваіх справах. Цікава, што за зачыненымі дзвярыма? Просто яны зачынены, і што я з гэтым зраблю?
быть, там уваход яшчэ іншы нейкі ёсць, я не ўпэўнены. Я жадаю пайсці ў гэтай руіны, What is так. this place? Жудасна. А, бляха. А моє серце не спинилося. Я просто уздригнули руки, и я лiterально у квеста на Q натиснул за квест хоррор нахрен. Ты что? Гуля, якого хера? Что за капзда? Ты капзда просто. Так. Пауза. Откуда вы все взялись? Нас одразу вырубило двух персонажей, лiterально просто. Гример, да блин, да капзда, я просто таки подыходжу, ну, нікого няма ў калідоры, падыходжу, адчыняю дзвер, паварочваюся, блин, мне ў твар два чэрапа глядзяць, і яшчэ і б'юць мяне. Капзда. Капзда, просто. Так. Заходзім зноў. Нам нельга так хутка паміраць. Прыбіральна гэта добра, так. Honey, I'm home. Окей. Туды ў той калідор я не жадаю совацца. Ну, у нас вельмі хутка здароўе там скончылася. І 3 шкілеты, я бы жадаў хаця бы з аднім пазмагацца перад тым, як далезці. Оп. І мы памёрлі. Слухайте, гэта реально можа месца не просто не пад наш узровень, а? О, ты ж ё, не, это не наши вороги совсем. Нахрен это место. Я павінен нешта зрабіць, альбо што, як гэта павінен працаваць? Мы на лодцы, мужик. Што я раблю не так? Я там бачу нейкую халеру. Маленькая подказка. Гуня разлічвала на тое, што мы спачатку пойдзем да бабулі, а ўжо потым паспрабуем адчыніць тую дзвер, якая апынулася зачыненай. А потым мы зноў вярнуліся да бабулі і спыталі, як прайсці далей. Окей, давайте так і зробім, таму што у мяне два варыянты. Гэта альбо ісці там, дзе шкелеторы, гэтыя супершкелеторы, просто гігачады шкелеторы мяне разносяць, альбо ну, зачыненыя дзверы, далей просто не зразумела, што я павінен рабіць-то. Таму што, каб пакінуць востраў, вам трэба спыніць бонтрэшераў, каб яны не выбіраліся з свайго маўзалея. Ага, окей, добра, з дзвярым паглядзець. Эй, гульня, хопіць мяне разварочваць. Да яна мяне разварочвае, прыкладна на поўдзень мяне кожны раз разварочвае. Я памацаў дзвер, так, я падыходзіў да яе. Ну, я падышоў, націснуў, яна паспрабавала адчыніць, нічога не адбылося. Ды што? Хопіць гульня мяне разварочваць. Зараз пойдзем да бабулі. Размаўляем з ёю. Блін, як мяне напужалі гэтыя шкілеты. Галоўнае, яны не толькі жудасна выглядаюць альбо нешта. Ты просто зусім не чакаеш. Ну, я адчыніў дзверы, нешта адбылося, і мне ў твар літаральна выглядаць ужо. Як прайсці скрозь тыя дзверы? Так, дзверы. Паспрабуй гэта. Окей. І вось ён ключ. Добра. Идем назад.
Ну что тут? Можно проскакать просто увесь этот шлях. Нагадываю, сколько я на X. То бок я начасово на W натискаю і яшчэ X натискаю. Вось так і перасоўваемся. Просто каб хоць штосьці дынаміка нейкая была. Шорсткі са шкелетом можна зрабіць так. Хорроры старых гулін, блин. Гульня ж, ну, як бы разлічвала, што я падыду. Гульня разлічвала, што я пайду по калідору. Такі іду, ну, я зараз імітую свой паход по калідору. Я іду такой по калідору, і передо мной падае камяні, і з'яўляюцца шкілеты. І для мяне павінны быў быць сюрпрыз яшчэ, што адзін шкілет ззаду прыбягае. І вось гэта у гэтым падстава ўся. Але гульня такая, ну, я триггернуў гэта ў той момант, калі ўзяў. Опа, вылазіць яшчэ. А ё-моё, микрошкелеторы подо мною. Всё? Копить? Добра, што гэта? Упс. Мы востраў потопили? Не халера у вас заклён тут у гэтым сусвеце. Мы літаральна просто ўзялі, прачыталі нейкую кнігу і потопілі востраў. Ладно. Что у нас? Стармфорд. Олаф Дзетроніш. Шукаеш лодку? Не, спадзяваўся, што тебе можа ёсць нейкая інфармацыя. І якую же інфармацыю ты шукаеш? Што ты ведаеш наконт Белдоніі? Цудоўнае месца для гандлю. Калі ваша лодка можа туды так далёка забрацца. Што ты ведаеш пра Тамура Ленга? Ніколі пра яго не чуў. Ёсць яшчэ куды мы можам пайсці? Калі ты жадаеш выбрацца з востраваў, як гэта? Хандельс Грасп. Нешта я сёння не выспаўся, не гледзячы на то, што, ну, можа нармальна гадзін паспаў, але нешта зіваецца мне. А можа не выспаўся, можа просто паветра павінна хапаць, не ведаю. Зіваецца. Так, Хандельс Грасп, гэта месца, востраў неупэўнены. Ідзі да Губерленда. А ты можаш падарожнічаць адтуль паўсюль. Ну, куды пажадаеш. Ну ладно. Дзякуй вялікі, мы пойдзем. Горад. Цудоўна. Горад гэта цудоўненька. Мы зараз возьмем паляпшэнне. Дарэчы, колькі у нас досведу? Наш досвед 4300. Калі на ўзровень патрэбна толькі 1000. Опа. Собака. Ну? Хто добрый хлопчык? На жаль, скриншотиков не нараблю в этой гульне. Это кожный скриншот гэта перазапуск гульні. Живоненькая. Пастка ёсць. Добрый хлопчик. Не, пакуль не полезем туда вниз. Давайте пачанку. О, что это такое? Солдатам змагацца супраць Дранкхейма. Ага, шукаем солдат, якія будуць змагацца супраць Дранкхейма. Патрэбны быць дадаткова дасведчаны ўбойцы. Павінны мець свайго асабістага коня, меч і броню. Ідзіце ў залю Халфдана Моцнага. Добра. Зачынена. Ёсць яшчэ крама нейкая. Зачынена. Панькі. А што у вас тут? Людвиг Ван. Что ты сказал? Вы бачите, что поклопотили. Так, нам патрэбна знайсці залю тренировочную. А что ты тут робишь? Ол ото анум. Вітаю, што я могу чым я могу вам дапамагчы? Выбач, я увогуле тут. Ты хто такі? Ганте Гіммерсон. Вітаю.
Давайте я не ожидаю зараз у квесты никакие увязываться, я ожидаю просто в домы поувариваться. Скриншот F8. Почекай. У сенсі у самої гульні? Просто мне нельга табацца з гульні. Ну, інакш яна памірае. Калі ў гульне такой магчымасці няма, то ўсё. Просто, ну, каб зразумець, я на Windows 11, так? Калі я націскаю кнопку скриншота, яна як бы оверлей накладывае. Калі націснуць Alt print-screen, то скриншот як бы ёсць, ён у буферы застаецца, але мне патрэбна ісці тады ў нейкі Paint і дзесьці захаваць гэты малюнак, то бок зноў жа табацца. І ў мяне не застаецца варыянтаў, акрамя як проста, блин, тут вокны ёсць. Так, гэта для заклёнаў. Прямо. Што у вас ёсць? О, пачакайце-ка. Ёсць... Блин, у нас тут один такі лук. Ецкая гаспадар адпраўляе на Hollow Knight 1000, дзякуй вялікі. Калі Windows print screen. Дык гэта зноў жа... Ну, давай рызыкнём. Я зараз захаваюся спецыяльна. Windows print screen. Спадзяюся, можа ён захаваў. Windows print screen, ён складвае у папку са скриншотамі, так? Альбо ён адпраўляе кудысьці, так? Я просто не памятаю, што ён робіць. Ён просто, падаецца, нешта зрабіў? Магчыма, нават тое, што патрэбна, але я не ўпэўнены. Глядзіце, у яго ёсць розная зброя, што, ў прынцыпе, цудоўна. Толькі вось я бы хацеў сабе лукаў набыць. Вось толькі гэты лук у яго каштуе 300. А ў мяне ўсяго 376 з усіх маіх грошай. Шабакута. Ну, блин, лук нам літаральна самае карыснае, акрамя, можа быць, нейкай брані. Звычайны... Можа быць, давайте простенькіх нашым... Я не ўпэўнены, у нас апранута гэта альбо не у персонажаў. Так, давайте ім апранем. Яны, хутчэй за ўсё, усе могуць насіць гэтыя паясы. Так, раз. Ён толькі адзін у яго ёсць. Блин, я думаю, просто 4 штукі набыць. Ну і ладно, адзін дык адзін. Яно павінна аўтаматычна захоўваць скриншот у тэшку з малюнкамі. Добра, і калі гэта яно робіць, цудоўна. Трошкі брані дадзім свайму персонажу. Можа быць, варта ўвогуле... Не, давайте фронтлайнаў будзем аддаваць пакуль. Ну, усю браню, якую толькі магчыма, таму што яны ўсё роўна... Я так разумею, нас нельга атакаваць ззаду, пакуль яны не атакаваны. Ну, не прабіты. Так, розная... Вось гэта трэніровачная зала, мне падаецца. Нейкія кнігі намаляваныя. Гэта новыя здольнасці. Зразумеў. Я жадаў лукі. Во, давайте лукі возьмем. 60 набудзем. Няхай будзе. І гэтая здольнасць... Каму б даць? Вось у нашага РВДака няма здольнасцяў? Амаль ніякіх. Давайте-ка РВДаку дадзім. РВДак навучыўся страляць з лукам. З некаторымі гульнямі не працуе і захоўваць... Каточак, вы глядзіце. Ну... Гульня. Што? Разгарнула зноў. Стой, я скриншотик не паспеў зрабіць. Стой, сядзі. Ну, жанчына, дайдзі. Ты ж катошка. Дып. Сядзі. Ён ахлебіўся. Ён нават ахлебіўся. Увага, усім увага, каточак ахлебіўся. Мне падаецца, я пропусціў момант, калі ён ахлебіўся. Я не то націскаў. О, ахлебіўся. Зноў ахлебіўся. Ну, панята якая, а? Ну, що тільки нарабілі? Тренировочная заль. Нам усё яшчэ патрэбна падняць узровень. Ёсць нешта адзнакі нейкія на мапе, можа.
Не вельмі. Мне патрэбна вучыцца. Каточек. Так, это я вернулся назад. Гандель. Не тое. Не халеры. А мішень будзе на шыльдзе. Ну, вось я нешта падобнае чакаю, але пакуль я нічога такого падобнага не бачу. Я такое, мне падаецца, я такое бачыў у гэтым самым арыгінальным горадзе, у якім мы пачыналі. Але тут пакуль не. Ну, вось увогуле тут. В асноўным тое, што я сустракаю, увогуле звычайныя дамы, вось, напрыклад, вось гэта. Просто дом. А знакаў няма, але заля ў супрацьлеглым баку горада. Знакаў няма? То бок, можа быць, гэта адзін з тых дамоў, які я ачыняў? Просто супрацьлеглы бок, гэта ўжо зараз я мог абысці паўгорада за гэты момант. Ну, у мяне ж затрымка, ну, затрымка ідзе. Так, вітаю, Метаігоры, вітаю. Опа, ты хто такі? Hello, how are you? What do you... Есть пытанне, не ведаю, гэта не патрэбна. На мапе знакаў няма, не, вось мапа як выглядае. Вось яна ўся. Вось я тут стаю у гэтай частцы горада і ўсё. Динозавры на месцы. Так. Блин. Я уже рассказывал, як, наколькі я знаём з серыяй Might and Magic. Might and Magic я ведаю толькі за адной рэчы. Гэта самае. Калі я гуляў у Моравінд яшчэ давно, адзін чалавек, які, ну, значна стары за мяне быў, ну як, калі табе 12, то там 13, я не памятаю, колькі мне было. А ён гадоў на 15-20 старэйшы за мяне, гэта каб здае, які стары. Вось. Я, карацей, гуляю Моравінд, і літаральна ён просто пачаў глядзіць такі херня нейкая вашай Elder Scrolls, і гэтая вашай поўная незразумелая хренатень. А вось Might and Magic, вось гэта сапраўдная, блин, РПГшка. А я тады ўвогуле што такое РПГ не ведаў. Я такі, ну, Моравінд, гульня нейкая, гуляюся. Я сам менш тройчы праходзіў, як тут забыцца. Ну, вось маё знаёмства літаральна ў першая моя Might and Magic. Так, это банкі. О, інвойс ёсць за аплату. Ну, добра, это карысна, там квестик дадатковы. На Грім Фанданга адправляецца 100, дзякуй вялікі, Вячеславіч. Ну, глядзіце, вось шыльдачка у нас ёсць як бібліятэка такая, так? А тут нам новыя здольнасці даюць, то бок канкрэтна здольнасці. Але я жадаю ўзровень падняць. Мой узровень зараз першы, але досведу ўжо значна больш, 4300. Это не тое. Might and Magic 8, моя першая гульня на маім уласным камп'ютары. Блин, круто. Так, для моих дзяцей. Я пайшоў, каб зарабіць трохі грошай, каб мы не галадалі. Не бойцеся, я хутка вярнуся. Атлаце. Угу. Эй. О, не. Вы ведаеце, што гэта азначае? Мяне сожрали дзверы. Оп. Усё, мне отпустили дзверы. Мужик. Нам не патрэбна. Можна у кагосьці спытаць проста кірункі ў горадзе? Проход у іншую... А, то бок тое можа быць іншая частка гораду? Я думаў, просто гэта канец гораду. Давайте пойдем туда. На Unreal Tournament кооперативы отправляются 1000. Дякую вялікі. До речі, у нас уже амаль 2 гадзіны стрыма. Дзяўчынка, не перашкаджай. А, гэта не дзяўчынка, гэта дворф. Ну, як бы дзяўчына, просто не маленькая дзяўчынка. А, вось ты якая. Я думаю, гэта выхад з гораду. Так, добренько, трэба глядзець.
Так само, что у нас? Некий храм. Так. Ну, гэта хутчэй за ўсё не то, што мне патрэбна. Каб нас полячылі. Ну не, давайте не той пакуль. Грошкаў мы ім таксама даваць пакуль не жадаем, но самім грошкаў не хапае. Сёння будзем круціць рулетку, будзем глядзець, во што будзем гуляць у аўторак. То бок мы будзем круціць рулетку па нашаму галасаванню. Выпадзе, якая выпадзе гульня. І пры гэтым, чым больш у гульні балаў, тым больш верагодна, што яна, ну, трапіць. Это як пашасціць. О, яшчэ каточак. Не відаць, яны аднолькавыя, але всё роўна. Як не сфотаграфаваць каточка? Магія, гэта не тое. Меч. Кавалеі розныя. Так, не упэўнены. Гэта можа быць тое, што нам... А, не, гэта броня. Так, пачакайце-ка, у мяне адваливаецца. Я хутка вас не пачу. Ну, як не пачу, я у сэнсе гульню не буду чуць. Дарэчы, наконт трэніровак. Шкада, але яны платныя. І не тое, каб танныя. І чым вышэй узровень і наш ранг, вучань, студэнт, чараўнік, напрыклад, тым яны менш танныя. Ну, як ёсць, але ж я так разумею, гэта буст па ўсім характарыстыкам, так? Ну, то бок, гэта асноўны, мы так па асноўным толькі прасоўвацца і будзем. Так, гэта не тое. Прыйшоў. Зараз знойдзем як патрэніравацца і пойдзем, пакруцім рулетку пасля гэтага. Так. Усё яшчэ не бачу. А, вось. Дакладна, бачыце? На ўваходзе вісіць. Трэніровачная заля. Хто з вас трэніруе мяне? Ты? Моя біць моцна. Не вельмі разумны ты, так? Не разумны. Добра біць. Што тут робіш? Чакаю. Моя біць для гэтых самых блясцяшак. Бліскучак. Ты давай даеш бліскучкі, моя біцца за цябе. А, то бок ты да найму. І колькі каштуе? 500 бліскучак кожную ноч. Так, не, пачакайце, кожную... Ну, кожную ноч атрымліваецца за дзень. У наступны раз. Ты шукаеш, каб патрэніравацца? Так, я б жадаў патрэніраваць Энгрі Ралефа, каб ён падняў сабе другі ўзровень. Ёсць. Жадаю патрэніраваць РВДака, Арыгану і Рыёну. Цудоўна. На іншае у нас не хопіць. А, кожны месяц па тыпу цыкл. Окей. Просто, ну, кожны месяц, і я такі, ну, в сэнсе, месяц, як на нябёсах. Вось, можа, гэта ноч. Такое магчыма таксама. Што у вас тут схавана, а? Магчыма, пастка паблізу, так? Куда я лезу? Ага, не, я туды пакуль лезть не ожидаю. Не. Забиваем. Землю лезть я не ожидаю. Все мозги отбили. Ну, блин, каб ему яшчэ і менш запытваў, бо у мяне столькі грошай няма. Я ж, ну, калі той варыянт, якім я спачатку прачытаў, гэта 500 за ноч. Ну, потым за дзень поўна, гэта капузда. Адкуль у мяне столькі грошай. Так, добренька. Зараз. Я магу тапнуцца толькі адзін раз. Магчыма, у мяне зламаецца ўсё, але мы, калі што, перазагрузім гульню. А, давайте з яе проста выйдзем пакуль. Ну, на гэты раз проста выйдзем. Вось, зараз пакруцім рулетку і зайдзем у яе назад. А то яна нават ламаецца неяк. Каб яна проста зачынялася, не, яна проста павісае, неяк дзіўна сябе паводзіць. Так, рулетачка наша. Зараз я заберу наше галасаванне ўсё. У вас ёсць яшчэ праверыць скриншоты, добрая думка. Малюнкі, скриншоты. Бачу? Не бачу. А, не, ёсць.
Ёсць скриншоты. Так, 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 ёсць скриншотики, захаваліся. Каточки ёсць. Цудоўна, шмат каточкаў. Добренько. Ідзем да... Вам пераключу гэта самае сцэну. Оп. Оп. Дзе наш сайт? Альбо як ён там, Pickerville. Вось. Ён будзе цікавіць. Добра. Бяром вось гэта. Зараз я не забраў яшчэ нашае галасаванне. Ёсць. Забраў яго. Уводзім. Дадалі гэты спіс. Зараз прыбярэм толькі тыя варыянты, якія немагчыма падрыхтавацца, ну, па-першае, хутенька, па-другое, ну, я жадаю, некаторыя варыянты хацелася б, каб яны былі прагаласаваны наверх. То бок гэта дадатковыя стрымы на пятнічныя, каб даць шансы для тых, хто, ну, не вельмі мае шмат шансаў, напрыклад, яны нізка ў спісе. Вось, альбо не маюць шмат пунктаў на сябе. Так, бяром. Выбираем такія варыянты нашыя, ўсё ў парадку, ўсё ў парадку. Дайсы малатка гэта мы не можам рабіць, таму што гэта нават не гульня. Так, кап мы не будзем розныя капы, таму што яны патрабуюць таксама падрыхтоўкі. Увесь стрым усе мякуць, усё яшчэ не ведаю, што мне з гэтым рабіць, анекдоты таксама. Як перакладаць гульню? Не, хутчэй. Я ўсё сумняваюся, можа зрабіць ладзь такі стрым, але мне сцэну трэба падрыхтаваць, каб вам было ўсё зразумела і бачна. І ўсё. Анекдот я ўжо перанёс, таму, ў прынцыпе, ўсё на месцы. Бяром, перасоўваем усе, перамешваем. Зараз у нас усё раскідана ў розныя варыянты. Лідара мы за медіум пакінем. Калі за медіум выпадзе, гэта нармальна, ну, як бы, окей. У нас ёсць некалькі лідараў, яны высокія на пазіцыях, але як вы бачыце, на самім коле яны насамрэч не такая гіганцкая колькасць яны займаюць, нават усе ў траіх, калі іх скласці, яны не самыя. Гатовыя? Паехалі, давайте круціць. І... Да ладно. Сур'ёзна. Зараз... Добра, не, мы будзем гуляць у The Medium у аўторак. Гэта з 4 разоў, калі я круціў кола, 3 разы перамаглі топавыя. І ні разу не было такога, калі я круціў самастойна. Ну, вось, па-за стрымом. Давайте просто паглядзіце. Верагоднасць гэтага насамрэч не такая высокая, так? Калі яно займае нават там па тыпу 5-10%, вось, паламанае кола. Не, іншае, на жаль, ну, гэта найлепшае падыходзіць для маіх мэтаў. Дык вось, глядзіце, так? Мы будзем гуляць у The Medium, але просто для сябе зараз, просто для сябе крутім. Падмагнічаная. Ну, не так. Вось, бачыце, вось зараз. Hollow Knight, напрыклад. Hollow Knight добра, яна яшчэ з высокай верагоднасцю, так? Крутім яшчэ. Трапіла у гульню The Witcher 1. Разумееце, так? То не The Medium які-небудзь, так? То бок нават не топ-3. Нават і не блізка. Кіберпанк таксама. То бок гэта верагоднасць гэтага, ну, таго, што яно выпадзе канкрэтна вось нешта з вялікіх варыянтаў, вельмі нізкая. Я не ведаю, як нам так шчасціць. Костюм квесту выпаў. Ну, вось як? Як? Халера. Не, я просто, ну, чаканні ў мяне былі ад рулеткі зусім іншыя. Яна, ну, вядома, рандом, як бы, і яно так і ёсць. То бок тая, у якой больш пунктаў, тая і з большай верагоднасці пераможа. Гэта так. Просто у нас літаральна лідары перамагаюць пакуль. Гэтага ёсць пазітыўныя моманты. Некалькі разоў круціць? Не, пакідаем адзін раз. Ёсць плюсы ў такім, нават у такім варыянце. Вітаю, Хэтхампер. Першая пара пракрутка падкручана. Ну, якая ёсць карысць? Кожны раз, калі, напрыклад, возьмем гэты варыянт, той жа прыбярэм The Medium, напрыклад, і у гэтай логіцы ёсць свой плюс, ну, усяго гэтага. Тое, што калі мы прыбіраем нейкі варыянт, які вялікі, усе астатнія атрымліваюць больш шансаў, ну, як бы вартасць кожнага становіцца больш
яго верагоднасць падвышаецца. І калі мы прыбіраем вось усе крупныя нейкія варыянты, там, не ведаю, што ў нас тут самае крупнае, за Broken Sword, напрыклад, так? То верагоднасць, яно літаральна бачна, як гэтыя варыянты ўсе астатнія пашыраюцца і пашыраюцца, іх верагоднасць, ну, вядома, таму што іх проста менш варыянтаў застаецца, і вага іншых падымаецца. Можна ўбіраць выбраныя? У сэнсе, што гэта значыць? Топ-3. Я думаў наконт прыбірання топ-3, але у мяне супярэчлівае адчуванне да гэтага. І гэта дапамагае яшчэ пагуляць. У нас проста якая справа, у нас скапілася даволі шмат гульняў не толькі ўнізе, але нават у сярэдзіне. Так? То бок, ну, як у сярэдзіне. Вось 30 000, у нас групоўка ў 30 000, даволі крупная, так? Я думаю, з ёй мы можам, ну, калі яе падпрыбраць, то гэта дасць больш верагоднасці для гулян, якія ніжэй, то бок за 20 000, іх прасцей прасунуць будзе. Вось, таму што інакш у нас і на 20 000 таксама падсабралось. Таму топ-3 прыбіраць гэта несправядліва толькі трохі для топа-3. Ну, як бы такое. Вось. І атрымліваецца, каб перамагчы, нам, напрыклад, той ж The Medium, напрыклад. Чалавек, які прасоўвае The Medium, а гэта не толькі Nine Ravens, яшчэ хтосьці памятаю закідваў, калі прасоўваць The Medium, то атрымліваецца такім чынам патрэбна менш балаў, каб яго прасунуць. То бок нават чалавек, які як бы галасаваў, у яго будуць балы, каб прагаласаваць альбо зноў ж за гэтую гульню, каб працягнуць, альбо проста менш ён сэканоміў балы. Ну, то бок як бы лепей, мне падаецца, плюсы ўсё роўна ёсць. Просто мне мае чаканні, яно не супадае. У мяне праблема толькі ў тым, што яно не супадае з маімі асабістымі чаканнямі. Я зараз запускаю гэта самае. Might and Magic назад. Ой, злосная яна. Давайте зноў. Гэта скок па гуку. Можна ўбіраць выбраныя да той гульні, што застанецца ў коле. Я не зразумеў. Метэйгоры, калі ласка, патлумач. Я не вельмі разумею. Ну, ад адваротнага. Не тое першае, што выпадае на коле, а тая гульня, што на коле застанецца, калі ўсе катэгорыі абралі. Блин, ну гэта ж доўга, ну, будзем круціць і круціць яго. Не, для гэтага ёсць адваротна метэйгоры. У той же самай ідэі ёсць, ну, і гэта не эквівалентна, не тое ж самае, але вельмі падобна. Я магу перагарнуць вагу, ну, элементаў, то бок, напрыклад, чым менш у элемента пунктаў, тым больш верагодна, што ён трапіць. Гэта такое тэарэтычна можна зрабіць. Прыйдзецца прыдумаць, як палічыць гэтую вагу у гэтых элементаў, але можна такое пракарнуць. У аўторак будзем гуляць у The Medium. Nine Ravens я не ведаю зараз, хутчэй за ўсё не ў чаце, таму што, ну, не, пачакайце, Nine Ravens заскокаў у чат, дакладна. На адзін раз дык дакладна. Калі націснуць літару F, там можна крыху паперасоўваць нашых персанажаў. Я ўжо зрабіў гэта. Ну, ўжо зроблена. Я знайшоў гэта, калі шукаў проста хоць штосьці, як працую ў гэтай гульне. Дарэчы, я не упэўнены. А вось гэта новенькі у нас. Які ў яго клас? Ёсць у яго клас? Я магу неяк гэта паглядзець, бо немагчыма. Так. Добра. Я думаю, у нас няма квеста зараз, мы палепшыліся, гэта добра. У нас хоць хаця бы другі ўзровень, але у нас нам былі бы грошы, мы бы трэці ўзровень паднялі сабе. Дарэчы, у нас яшчэ ёсць скілл-пойнты, хутчэй за ўсё, так? Нам дало што-небудзь? Так, 5 скілл-пойнтаў. Мы можам выкарыстоўваць гэтыя скілл-пойнты, каб паляпшаць сабе. Пірі, што ты даеш? Гэта для хілоў больш. Во. Давайте ў святло далей. У нас же заклён святла, правильно? Ой, не святла, гэта там. Элементы і духа. Давайте пакуль у элементальную магію пойдзем. Нашаму герою, так? Раз паднялі. Ідэнтыфікаваць прадмет. Навучанне, што гэта такое? Колькасць досведу, які атрымлівае персанаж. Давайте. Давайте яго. Больш досведу будем атрымліваць.
Які ў яго клас, малодшая школа ці старэйшая? Хогвартс у яго. Так. А у нашага РВДака можна навучыцца лепей карыстацца лязом, альбо падвысіць, напрыклад, веды брані. Я думаю, что... Давайте возьмем пакуль броню. Что он дае? Ну давайте, не ведаю. Подкинул, у нас выросла броня у яго, так? І яшчэ ёсць. Ремонт прадметаў, што гэта такое? Дазваляе ремонтаваць пашкоджаныя рэчы. Аўтаматычна прымяняецца. Ну, пакуль не ведаю, можа не вельмі варта. Давайте лук яшчэ возьмем, РВДак у нас будзе яшчэ лукам карыстацца. Я пакуль, каб вы разумелі, там, ну, кажется про тое, што трэба планаваць добра. Але мой план, ну, такі, ён вельмі... Уважлівасць. Давайте вось уважлівасць падмацуем. І адразу на наступны ўзровень. У нас Арыгана будзе вельмі уважлівай. Будзе ўсё заўважаць. О, і гандляр, гандляр. Усе кошты будзе змяняць. Давайте пакуль гэта вельмі карысна. Так, мне варта гэта браць. Давайте возьмем. Шчыт? Што ты даеш? Броня альбо шчыт. Не, давайте гандаль. І шчыт адзін. Ось. Нормально. Я згодны. Падыдзем. В залежнасці ад класаў ён можа быць экспертам і ўсё такое. Ну, то бок атрымліваецца, што мы можам паляпшаць, але ну, да пэўнага ўзроўня. Альбо як? То бок мы гэтыя пункты, якія закінулі, яны неяк абмежаваны, мы можам працягваць закідваць нават калі у нас класа падыходзячага няма. Бо я бы чакаў, што яно будзе абмежавана. Ну, як бы лагічнае самае, што можна зрабіць. Так, у нас, у прынцыпе, па квестах, што? Аб'яднаць кланы. Трэба паразмаўляць з лідарамі ўсіх 6 кланаў. Ну, можа ён... Дзе ён можа быць тады? Лідар. Там вялікая заля была дзесьці ў цэнтры, у папярэдняй лакацыі. Можа, трэба туды схадзіць. Вось гэта, мне падаецца, ён павінен быць тут, не? Ну, калі лідар, ён же там план холл. О, вось, я, блин, адразу. Як адчуваў. Толькі мы агледзім яшчэ, што тут навокал, ё? Таму што тут, мало ли, нешта не... Опа. Пачысцілі, добра. Мало ли, што нешта да зямлі не прыкалочана, правильно? На гуня нам падказвала. Трэба ўсё, што не прыкалочана, з сабой забіраць. С Фордом Даре можна паразмаўляць. Просто вычыць, націснуць 5. Гэта вельмі нечакана. Окей, ладно. Калі не памыляюся, але менавіта Йона нічога карыснага не скажа. Некаторыя іншыя найміты маюць здольнасці, якія можна будзе актывізаваць праз дыялог. Што наконт... Пачакайце-ка, мы зараз у Стармфордзе, так? Што нам можа распавесці? Ага, ну гэта ўвогуле агульныя веды такія. І хто ў нас такі? Б'ярні Торвальдсен. Вітаю, як яны, блин, падарожнікі. Не падарожнікі. Прыгоднікі. Не ўпэўнены. Чым я магу вам дапамагчы? Так, мы ведаем, што вы вельмі важны, і мы ждалі, каб вы нам дапамаглі. Патлумач. Нам патрэбна твая дапамога, каб перамагчы Тамура Леннера. Што гэта такі? Ён лідар орды, якія хутка на нас нападуць. Што гэта за орды? Яны ідуць з Білдоніі, мы павінны аб'яднаць кланы супраць іх. Я ўдзячны, што ты прамы за мною. Я дапамагу табе. Але каб гэта зрабіць, мне патрэбна, каб ты зрабіў дзве рэчы. Якую першую рэч ты жадаеш, каб я зрабіў? Ёсць месца, якое называецца Анскрэм Кіп на паўднёвым Старамфордзе. Раней мы выкарыстоўвалі для абароны нашага вострава. Калі нам патрэбна перамагчы гэтых нападнікаў, нам патрэбна яе ачысціць ад імпаў. Як нам гэта зрабіць? Яно было гэта сам запоўнена гэтымі жудаснымі пачварамі. Калі нам патрэбна яго заняць зноў, ад іх патрэбна пазбавіцца.
А у тебя могут быть проблемы трапить унутр. Порт Кулис. Не памятаю, что это такое. Нечто там захрасло. И подняўся, мост падняты. Як туды трапіць? Яны зараз у поўным развале. Яны хутчэй за ўсё найлепшае месца, дзе вы можете прабіцца скрозь сцены. Мы гэта зробім для вас. Якую другую рэч? Як ты ведаеш, у нас дрэнныя адносіны з кланам Дранкхейм. Убойцы прыкладна 10 гадоў таму яны захапілі нашага тактычнага генія Івсара Форктуса. Я жадаю, каб ты вызваліў яго з турмы Дранкхейма. Калі ты жадаеш, каб я дапамог, калі ты жадаеш, каб я табе дапамог, я не магу справіцца з гэтымі ордамі без майго найлепшага генерала, але будзь асцярожны. Табе можа спатрэбіцца досвед перед тым, як ты... больш досведу перед тым, як ты трапіш у турму Дранкхейм. Добра, мы для цябе гэта зробім. Бярэм квесты. Добра, яшчэ што-небудзь. Можам чым-небудзь дапамагчы? Сапраўды, магчыма. Зараз зусім не сакрэт, што Кіра, ярла Тронхейма, захапіла маё сэрцайка, маю душу, усё, што мяне бянтэжыць. Так. Я зрабіў для яе ліст, які павінен... які апракіне яе з яе ног і зробіць яе маёй. Лістком аднім. Ну, цудоўна. Ён там, нагружаны чымсьці, не ведаю. Так, я знаю, каб ты аднес яго ёй. Добра, мы табе дапаможам. Ярла Тронхейма. Тронхейм у нас... Катька, а я магу мясцовасць неяк па тыпу на агульную мясцовасць перайсці? Я скажу, па маіх меркаваннях, гэта гульня 2002 года, так? Ну, я зараз вы там абмяркоўваеце наконт агульна. Яна ўвогуле вельмі неблагая. Яна складаная трошки, таму што, як скажем так, для пачатковага ўзроўня, ну, як пагуляцца, то ты Elder Scrolls, там той жа Morrowind, ён больш прывабны ў гэтым сэнсе, які выйшаў там літаральна год пазней на 2. Вось, на 2, по-моему, 2004, по-моему, год Morrowind, калі я не памыляюся. То бо калі браць блізкія гульні адна да адной, то Morrowind выглядае трошки мацней, ну, візуальна дакладна ён мацней выглядае. А па-другое, ён як бы насычаны больш падзеямі, і ён просты ў засваенні. Таму ён толькі адзіная прычына, по-моему, як перамагае. І гэта больш нагадвае ДНД, ну, глобальна, скажем так, з сваімі механікамі трошки. Адзінае, што ўсё гэта ні халеры не тлумачыцца. Для таго, хто ўжо ведае РПГшкі, як бы не вельмі складана тут, але для новага гульца гэта можа, ну, такое сабе. Так, як выбрацца адсюль? Давайте пошукаем тэрыторыю. Просто грошай у мяне 29, я бы зараз пазмагаўся, там нешта парабіў перад тым, як... Ну, можам яшчэ квесту набрацца, дарэчы. Ну так, а навошта мне бегчы зараз рабіць аснову галоўны квест, калі... Пытаннічкаў. Што ты пра іх ведаеш? Б'ярні Торвальдсен. Кіра Холодная. Угу. Ніхто яму не сказаў. Ну, яна Кіра Холодная, яму па тыпу ей будзе пофіг на яго. Абсалютна. І ніхто яму так і не сказаў. Я не жадаю разбіваць сэрцыка ярла. Добра. Дранхейм. Ну, добра, іх тут не вельмі не любяць. Конфликт з Дранхеймом. Моя прапанова. Допустим, один тыдзень ніхто не спансіруе гульню. Яна губляе, напрыклад, 500. Тым самым зніжаецца ў спісе. Несправядліва. Ну, справа якая? Зараз моя логіка. Калі, па-першае, ёсць, гэта не толькі пункты канала, некаторыя гульні данацілі, занеслі грошыкі. І у абоіх выпадках гэта зневажанне, скажем так, часу іншых людзей. Ну, я не магу гэта сабе дазволіць проста таму, што, ну, пункты атрымліваюцца за прагляд, так? Не ўсе могуць праглядаць мяне кожны дзень, альбо кожны тыдзень. Ну, рэальна, некаторыя людзі прыходзяць, яны з'яўляюцца раз у 2 тыдні, і яны пакрыху прасоўваюць штосьці. Вось, я лічу, што гэта будзе больш справядліва да такіх людзей.
Таму што інакш я разумею, што гэта як бы тады просто ну я як бы тады ускладняю гэта галасаванне для тых, хто не жадае альбо не можа прысутнічаць на кожным стрыме. Вось для тых, хто тут заўсёды удзельнічае, тут праблема ніякай няма. Ну як бы у вас тады ўсё ў парадку. Вось таму здымаць балы я не вельмі жадаю. Я лепей буду рабіць дадатковыя стрымы, вось такі ў аўторак. І гэта працуе, калі шчыра. У нас зазор у стрымах. Дарэчы, блин. Забыўся. Гульня-то перамагла, я як пераможцу не адзначыў. Пакуль табнуцца адзін раз я магу сабе дазволіць. Ён зараз не абваліцца ў мяне. Давайте хутенька сабе адзначу пераможцу. Ось атрымліваецца як бы такая халера, што... О, блин. Так, адмяніць. Дадаць. 13. Так, блин, що мне не халера нейка ўсё атрымліваецца? Ось так, дадаць радок. Чаму ён дзіўна месца дадаецца? Да что такое? Я ж ожидаю. Вось, у канцы сам дадаць радок. Доўна спрацавала. 14. The Medium. Перамагае у нас з 39-100. І паставім сённяшнюю дату на гэта. Так, вось яна у нас будзе. Сёння у нас 28. Цудоўна. Адзначаю. The Medium ёсць. Зараз для вас яшчэ спіс аднаўлю. І павінна быць на месцы. Дык вось, нават гэта працуе, і працуе як чакана, ну, у тым сэнсе, што колькасць гульняў зніжаецца, і прасцей становіцца прасоўваць гульню. Нягледзячы на тое, што выйгрываюць пакуль толькі высокія, ну, там, шмат нагаласаваныя, а калі быць дакладным, блин, самая першая гульня ўжо перамагае другі раз, трэці раз. Вось, вельмі шмат. Але нават з гэтым ўсё роўна атрымліваецца прыкладна тое, што хацелася ад гэтага, ну, збольшага. Так, ярлы вынайшлі сваю аську і не гутараць адзін з адным. Офлайн. Ну, вось літаральна яны. Так. 9-я частка самая нязграбная. Няма асаблівай глыбіні, але пэўна шарму ў гульні ёсць. Я не ведаю, даволі прыкалдасна. Я разумею, што я гляджу з-за таго, што ўжо, скажем так, у 2002 я быў, я не гуляў. Я ведаю. Ну, я ведаю таму, што хапала іншага во што пагуляць, і, блин, вы бачыце, там 2002-2004 год, там столькі гулін было, што Might and Magic просто нават, ну, вось яна выглядае не канкурэнт. Але ўжо, як бы, ну, у рэтраспектыве вельмі няблага. Даволі няблага. Але пэўна шарм у гульні ёсць. Наконт таго, каб проста лепш за Скайрымаў на ўранце. Але калі выбіраць паміж Скайрымам і Might and Magic, асабіста я абяру Might and Magic. Можна дазволіць данаціць балы, каб змяншаць балы гульні. Не, гэта жорстка неяк. Не варыянт. Ну так вось, ну просто палітыка такая, што гэта час людзей, некаторыя з іх занятыя, і я не жадаю, каб хтосьці губляў. Я зараз абыходжу гэтае место ўжо 3-й раз, давайте просто выберуся з горада і пайду куды-небудзь. Там яшчэ быў спуск пад зямлю. Блин, можа трэба паразмаўляць, там знайсці квест яшчэ нейкі. Я там лісток, дарэчы, знайшоў нейкі. Лісток быў. Ё-маё, ну зачытана. She holds my heart because she's so smart. If she were with me, all others would flee. I would sacrifice a... Я зразумеў, это дакладна яна ўпадзе на зямлю толькі за таму, што рагатаць будзе. Шансаў у яго няма, просто 0. Так, скрутак абароны, благословлення розныя, але, што мяне цікавала, я ўмею словы, мяне цікавіла, дзе можна, давайте зараз пытаць кожнага просто, мне як бы квесты патрэбны, так? Што?
Нечакана яна прапануе, гэтая жанчынка прапануе мне стаць майстрам альбо экспертам у бяззбройнай бойцы. Каб выйсці з гораду, трэба ўсяго толькі знайсці, дзе ты ў яго ўвайшоў. І гэта я ведаю, я на поўначы зайшоў на яго. Можна спытаць яшчэ? Ёсць нейкія навіны? Не хадзі ў каналізацыю. Ага. Каналізацыю не хадзіць. Я жадаю каналізацыю схадзіць. Добра, яны не жадаюць адказваць на іх. І хутчэй за ўсё пытанні, навіны нейкія. Росгар няма ўжо пару дзён. Што ты ведаеш наконт Янмер? Ледзяны гігант. Добра. Это пакуль вельмі цікава, але не дае нам квеста. Вось гэты двое. Яны вельмі падазроныя. Спецыяльна іх не апытваў. Трошкі пытанне. Што ты ведаеш наконт гэтага места? Не заходзь у зруйнаваны храм. Это месца небяспечнае. Мой дядька майго кузена пайшоў туды і ніколі не вярнуўся. Ёсць нейкія навіны? Жадаеш пачуць гісторыю паўоркаў? Давай. Пасля вялікага катаклізма ўсе нашыя землі і культуры былі знішчаны. Мы блукалі на працягу гадоў. Шмат хто галадаў. Мы былі амаль не ўзброеныя, каб выжыць і у гэтым новым і жорсткім сусвеце, які быў створаны. Як вы яго перажылі? Лідар клана Дія шукаў падарожнікаў. Яна падарожнічала скрозь гэтыя новыя землі і прывяла нас у гэтае месца. Калі б не Экандія, паўоркі увогуле бы зніклі. Цікава. Ёсць навіна? Я гэта вось я спытаў. Так, это ўжо патлумачылі. Добра. А ты хто? Ёсць навіны? Я чуў, што Фергус Афесла правёў некаторы час у турме. Уже некаторы час у турме Дранкейма. Гэта не вельмі дапамагае. Канюша, пачакай, тут можна браць рэчы? Ну, у сэнсе... Окей. Ну, я просто подумал, что гэта трошки тэкстурка не на месцы. Ну, яна просто неправільны колер мае. Мне ў галаву не прыйшло, што тут можна ялінкі збіраць. О, ялінкі. Раслінкі, боже, ялінкі. Ну што? Пайшлі ў каналізацыю. А ё-моё, каментары гэтыя. Там нешта хэдкраб нейкі вісіць. О, там унізе нешта. Бегаюць. О, ё-моё. Мерзотныя вы. Я губляю здоровье, не глядячи на то, что я тут нахожусь. Так, добренько. Толькі грошикаў мне гэта не дае. Можете мне грошикаў даць? Адпачываем. А ё-моё. Адпачываем далей. Под отрутой, ну, падаецца... то, што трапілі. Угу. Цікава у вас тут. Ну, давай, помирай. А ё-моё. Вы не скончиваетесь? У меня ресурсы, ну, тупо мана скончится. Раней. Треба доходить. Без луков я тут, ну, рады не дам. Я ж, ну, мне ману тупо не купить. Добро, валим отсюда.
Альбо сунуцца ўсё яшчэ, як думаеце? Проста мне патрэбны грошы. Я насамрэч, ну, досвед гэта добра, але як я зразумеў, гэтай гульне досвед толькі палова усяго. Мне патрэбны грошы вельмі. Так, убираемся отсюда. Мне патрэбны грошы, дайце грошай. Мне бы лук хоць адзін надыбаць, і тады ўжо справа пойдзе. Come in. Drink up. Нам бы справы. Не, пакой, калі ласка, не патрэбна. Пытанне яшчэ. Ёсць навіны нейкія? Калі у вас атрымаецца знайсці сабе артефакты, яны звычайна, як гэта, каштуюць сваіх выдаткаў. Так, як Spencer's Obedience. Магчыма, выглядае як і проста дубіна, але яна б'е значна мацней, чым любы стары меч. Трэба абузіць сон. Не, ну гэта магчыма. Просто што сон не сон, я магу прабіцца скрозь гэтую каналізацыю, толькі грошыкаў мне хто заплаціць. Там быў квест на пацукоў, які дае 500 залатых. Толькі я не ведаю, гэта проста жарт, альбо мне сапраўды, ну там інвойс на пацукоў, карацей. Вось, я думаю, ці гэта мне можа як вас залічыць? Так. Тут ты ведаеш пра Ursus the Troll. Хто за хлопец аб ёй размаўляў? Ён, магчыма, ўсё яшчэ ў Стармфордзе. Ён сказаў, што яго імя Дорсбейн. Халден Дорсбейн, мне падаецца. Ведаеш што-небудзь яшчэ? Магчыма. Ты выглядаеш дастаткова ляснутым, каб быць зацікаўлены ў гэтым. Бачыш, справа такая, дракон... Бачыш гэта дракона за дзвярыма? Гэта Торонакс. Апошні з чырвоных драконаў. Я забіў яго самастойна. Смокі? Распавядзі мне пра смокаў. Есці канюшыну плюс 1 скилл-поінт, а ў каналізацыю без лукаў лепей не лезці. Ну, вось оно так выглядае. Так. Ну, не толькі каб шмат іх засталося ў сусвеце, я магу это дакладна сказаць. Я чуў чуткі, аднак, людзі заходзяць сюды час ад часу, глядзяць на мой скарб і раскажуць мне розныя гісторыі пра цмокаў. Мы жадалі бы пачуць гісторыю пра цмокаў. Ну, яны кажуць, што адзін застаўся, але я не ўпэўнены, дзе ён ёсць. Але я ведаю кагосьці, хто ведае. Каго? Яго імя Сноррі the Fist. Ён стары ваяр, які праводзіць большую сваю частку часу у бутэльцы. Дзе мы яго можам знайсці? У бутэльцы. Так. Калі ён усё яшчэ такімі, якімі я яго памятаю, хутчэй за ўсё у бутэльцы ў Тьоргардзе. Добра. Халден Дорсбейн. Мне ёсць трошкі пытанняў. Што ты ведаеш пра Урсу Троль? Яна размаўляла са мной, калі мы правялі ноч на востраве Попелу. Яна сказала, што прыйдзе хутка час, калі я змагу змагацца храбра. Што яшчэ яна сказала? Яна сказала, чтобы з чым я не змагаўся, заб'е мяне. Яна сказала, што пайду ў Халленхолд. Фундарка звук адчыняючыхся дзвярэй падобны на мясцовы. Мне падаецца, наш увесь гульнявы сусвет напалову створаны проста з гэтых самых, з стокавых розных гукаў і асетаў. Так. Трошкі пытанняў. Што ты ведаеш наконт барацьбы з шкелеторамі? Ну... Калі зварыць іх косткі ў каровім гаўне, вы можете зрабіць цудоўнае супрацьяддзе. Цудоўна. Я памятаю, мой брат па мячу захварэў пасля бойкі. Я памятаю, як мой брат па мячу, ну то бок хаўруснік мой, захварэў пасля бойкі са змяёю. Я выратаў яго гэтым.
Цудоўна, ведаеш што-небудзь? Там нічога не здаралася ўжо 30 гадоў. Пазітыў, ну, у прынцыпе, я яго разумею. Вітаю, бачыце, што перашкаджаю. Добра. І што? Што не прыкалочана у вас тут? Жадаю забраць усё, што у вас не прыкалочана. Ёсць што не прыкалочана? Усё прыкалочана, халера. Ні скрыня ніяка, ні куфара ніяка, блін. Як так жыць, не абакрасці ўвогуле хату? А, вось пра што ён казаў. Блин, ну мы можем выйти з горада, гэта вядома. Просто квестикаў бы набрацца. Забіць зрабіць цмока, прынесці гэта самае ліст Іры Халоднай у Тронхейм. Так, очистить Анскрам Кіп. Йоргарде. Блин, мне бы мампу увогуле усяго сусвету. Ну, ось сусвету. Потому что неяк мне не хапае. Опа. Вось ты, давай с тобой поразмаўляем гэты раз. Есть трошки пытанняў. Не выглядаеш вельмі заняты. О, бачиш ли, я писатель. И мне патрэбна вярнуць мой манускрипт. Што здарылася з твоім манускрыптам? Манускрипт. Ён упаў уніз. Ага, вось і нагода пайсці ў каналізацыю. Ён вельмі для мяне важны. Можем туды спусціцца для цябе. Так, мы можем туды спусціцца, мужик. Глухі трошки. Угу. Добра, хоць нагода з'явілася. Але зноў жа, нам патрэбна лук набыць. Каб проста хоць неяк з гэтым пажыць. А то нешта там мне не спадабалася ўнізе зусім. Вось як яно ў яго упало ўніз. Ну давайте, паспробуем тут пролезці. Можа быць, не настолькі дрэнна будзе. Опа, бутэлечка. Бутэлечка. Добра. Тут я... Ой, что я чую? Вось яны. Ё-моё. Атрута. Нахрен. Вельмі дрэнна. Мы ўвогуле вываліліся тут. Мы не можем вернуться назад. Это вельмі дрэнна. Ну давайте, забивайте мяне. Наадварот, дадаваць, напрыклад, па 100 тым гульням, якія былі праспансаваны. Ёсць яшчэ... Ой, давайте так. Ёсць праблема інфляцыі яшчэ балаў. Ну, то бок, адваротная праблема, якая зараз у пэўны момант адбылася, калі недастаткова стрымоў атрымліваецца робіцца, то калі у вас шмат балаў накапліваецца, ну, увогуле, у галасаванні альбо на руках, атрымліваецца, адбываецца інфляцыя балаў. І вось гэта якраз, ну, то бок, атрымліваецца кожны бал, як бы, прыносіць вам менш чагосьці. То бок, у гэтым выпадку стрыма, альбо, ну, вось, калі там, не ведаю, ну, то бок, стрымоў карацей. То бок, і вам патрэбна больш балаў, каб атрымаць стрым. І гэта атрымліваецца ў гэтай балансе таксама не нармальная штука. Адзінае, як магу я гэта балансаваць, альбо знізіць колькасць балаў, якія вы атрымліваеце, а гэта немагчыма платформай. Ну, наадварот, я бы хацеў, каб вы карысталіся тым, што вы атрымліваеце балы, напрыклад, там, не ведаю, за тое, што актыўна сядзіце на стрымах, і гэта як бы лагічна. Адзінае, што я магу прапанаваць узамен, гэта павялічыць колькасць стрымаў. Альбо скараціць самі стрымы пятнічныя. То бок, напрыклад, за пятнічны стрым я гуляў 2 гульні. Але некаторыя гульні патрабуюць рэальна 2 гадзіны толькі каб узгадаць, альбо калі я не ведаю, то ўвогуле разабрацца. І гэта таксама не варыянт. Мне падаецца, 2-3 гадзіны гэта камфортны варыянт. Ну, як мінімум 2 гадзіны гэта камфортны варыянт хаця бы як разабрацца
можна было сказаць нешта пра гульню, таму што інакш гэта глупаненькая. Вось. Так, тым самым забытыя гульні будуць спускацца ўніз спісу. Ну, вось я ўжо пісаў. Думка добрая. Не, як бы ты думаеш, ты перабіраеш тыя варыянты, якія... Сэнвел, шчыра скажу, я не спрабую супраціўляцца тваёй думцы. Я проста гэта ўжо перабіраў. Ну, то бок, я ўжо думаў на гэтую тэму, як што мне з гэтым зрабіць. Пакуль рулетка найлепшае, што прыйшло увогуле не мне ў галаву, я памятаю, што нехта пісаў, і я думаў, з магчымых варыянтаў, вось гэты мне спадабаўся больш за ўсё, таму што ёсць момант нечаканасці, і шансы, у прынцыпе, справядлівыя атрымліваюцца для ўсіх. Можна за горад схадзіць, а там остров пашукаць. Давай пашлі за горад, дарэчы. Бо, блін, ну каналізацыя мне балюча. У нас толькі квесту няма, зноў жа, мне бы грошыкі якія зарабіць. І ў ідэале, канешне, ісці туды, куды мяне квесты вядуць. Тут у нас ёсць. Тэрыторыя вядзе туды. Оп, што гэта? А, ну вось. Гэтых ворагаў мы хаця бы ведаем. Блін, без лукаў гэта будзе капзда. Нам яны... О, глядзіце, і грошыкі адразу. Ну, цудоўна як. Лодачнік можа ў іншае месца адвесці. Мы гэтым скарыстаемся, але я бы тут яшчэ пакуль... Ну, вось зараз мы сустрэлі першых ворагаў, з якіх мы і грошыкі атрымліваем. Адзін лук просто 300 залатых каштуе. Гэта капзда. У мяне ж толькі грошай не будзе ніколі. Так. О, што гэта? Он? Добра. Ну, нормально. Ну, карацей, калі бы мы такіх шмат сустрэлі. Вось гэта хоць. Драгонфлайў. Оп, РВДак знайшоў прадмет. РВДак, што за прадмет ты знайшоў? Скажи мне. РВДак, што ты знайшоў? О, койф. Цудоўна, брані яшчэ. Зараз нават больш брані стала, чым у рэгіёны. Это ачмураненька, ачмураненька. Оп, і грошыкі пайшлі. Во, вось гэта маё месца для... Вот. Мой ўзровень. Яшчэ Арыгана знайшла прадмет. Арыгана, што за прадмет ты знайшла? Так, крутак зямлі няхай будзе. Адпачнём. Хацелася б у ідэале, канешне, было бы гэта самае, адпачынак, каб быў літаральна не 8 гадзін кожны раз, а проста роўна столькі гадзін, колькі нам патрэбна для адпачынку. Але ж пры гэтым супярэчлівае, карацей, рашэнне было бы. Тады, ну, напрыклад, у ДНД як бы таксама ёсць механіка доўгага адпачынку, вось 8 гадзін. Вы адпачываеце роўна да таго моманту, пакуль як бы за гэты адпачынак вы поўнасцю вярнеце сабе і здароўе, і магію, і гэтак далей. То як бы лагічна. О, спелбук. Цудоўна. І гэта як бы і адначасова і добра, і лагічна, але ёсць адваротны бок у гэтага. У ДНД вы не можете по типу пазмагаўся, паспаў 8 гадзін, потым пазмагаўся 15 хвілін, зноў паспаў 8 гадзін. Гэта так не спрацуе. Вы атрымаеце бонусы і паляпшэнні толькі пасля таго, як адпачнёце, ну, раз у дзень вы можете толькі спаць. Вы абмежаваны ў рэсурсах. О, пачакай-ка. Так можна насці не толькі рэч, але і хваробу. Гнілыя костцы, рэч небяспечная. Я б захоўваўся на ўсялякі выпадак. Так, дайте-ка нашему дадим. Power Draw. Что это? Spirit Master. Ну, не можем мы такое вывучыць пакуль. Гэта удачу. Я выкарыстаў яго. Цудоўна. А што ён даў? Блин, я не прачытаў, што ён дае.
Я прадзяваў, мне падаецца, прадмет просто так. Я ждаў, я думаў, што ён ну, ведаеце, просто клевер быў у гэтым самым. У героях моцы і магія. І ён звычайна просто ішоў як прадмет у слот, ну, для ўдачы. А тут ён атрымліваецца як прадмет для выкарыстання. Оп, 242. Калі мы зараз наберем 300, мы можем пайсці ў горад і набыць сабе лук. Лютуючы пачвары. О, 286. Амаль-амаль. А, плюс 1 скилл-пойнт. Цудоўна. Не прадзябаў тады. Нормально. $300. Ёсць. Здабылі прадмет. Угу. Throwing dagger. Цудоўна. Магічна зачараваны, каб вяртацца. То бок я магу яго даць, напрыклад, не ведаю, арыгане. Так. Яна можа ім карыстацца. А, трэба ведаць здольнасць на кідкі. Добра. То бок трэба яшчэ набыць сабе такі скіл. Але гэта была б альтэрнатыва луку. О, ё-моё. Пачвара, хоць сюды. Не-не-не-не. Ёсць. Вырубілі моего персонажа. Трэба адпачынаваць. Трэба адпачынуць. Спелбук цудоўна, але потым пачуваем. Оп. Усё ў парадку. Поўнае здароўе. Нават не ў бяспецы. Так, крутак элементальнай абароны. Угу. Добра. А дзесьці прадмет пракатка. Вось гэты прадмет. Ідзе. Б'ем стракоза ў 2 гадзіны. Ну, мне падаецца, гэта і павінна было быць. Elemental Blast. Эксперт элементальнай магіі і святла. Патрэбна. Это не блізка. Это не блізка зусім. А нагадайце, я... каб падвысіць сябе да эксперта магія. Там 4, 5, 7. Усё, узгадаў. Там гульня літаральна нам расказвала гэта. Ну, хто такія хлопцы? Окей. Угу. Я зараз по кроковому режиме. Ау. Треба подобраться ближей. Давай-ка. Бомжи ГТ. А чему моему герою достается? А нашему... А, не, нормально, нормально. Ему. Ёсть. Балюча, але магчыма. Опа, ігрушики. А, чмурэнейша. Што ў іх там было? Што вы тут хавалі ад мяне? Да нічога. Добра, у нас есть гроши. Давайте пойдем, набудем хоть один лук себе. Это уже спростить наши атаки, потому что у нас шмат пашкоджанняў, не... Як бы у нас 3 персонажи, якія не б'юць дальнабойных цэляў, якія дзесьці там, ну, ходзяць яшчэ. А ворагі у нас у асноўным атакуюць здалёку. Альбо да некаторых увогуле не дабрацца, таму без лукаў будзе складана. Трэба лукам вучыць усіх увогуле. Ну, усіх байцоў. Альбо вось гэты кіткі, карацей, навучыць, там альтэрнатыва. Цудоўна. Вернемся ў горад, набудзем лук, і мы шчаслівыя. Адзінае сумна бегаць, я бы... То бок мы ўжо пачысцілі гэтую тэрыторыю, тут небяспекі ніякай няма, і як бы просто
сяджу бяху. З іншага боку, нармальна для старых гулін, абсалютна. Гэта я зараз такі. Дарэчы, мне нехта там казалі яны пра камяні, тэлепартацыя. Можа іх неяк можна выкарыстоўваць зараз? Не ўпэўнены. Альбо толькі паміж імі перасоўвацца. Так. У нас бы была крама. Дзесьці тут по правому боку. Колькі памятаю. Давайте перад тым як савацца, у кожным дом яшчэ заведзем. Так. Мы не бачылі твоего тату. Калі мы яго побачым, мы дапаможам ему вяртацца дадому. Ты пачысціў камень тэлепорту ў ратушы якраз. Так, але я не ўпэўнены, як ім карыстацца. То бок як я разумею, і мне патрэбна, я магу толькі на іх скакаць, альбо з аднаго на іншы, проста не памятаю, як гэта зрабіць. Так. Шукаем зброю. Дзе там? Тебе лук быў. Я 100% памятаю, тебе лук быў. Вось он. Мне пакуль толькі адзін, таму што готова даць 360, так, готова. Ідэнтыфікаваць, адрамантаваць прадмет. Можа яшчэ прададзім нешта? Не, давайте пакуль не будзем. Нам неабходнасці няма. Лепей сабой будем носить. Так, кто у нас луками карыстаецца? По-моему, РВДАК, так? Так, РВДАКом здольным. Бяром. Где там? Ось он. Валерійскі лук. РВДАК мае зараз пры сабе лук і можа карыстацца ім. Это ідэальны варыянт. Лепей рэгіёнай пакупаць? А гэта ўплывае? Ну, по тыпу... Мне патрэбна абраць рэгіёну? Я просто думаў, гэта ўплывае ў любым выпадку. Мне не патрэбна абіраць персанажа для ўзаемадзеяння. Я думаў, гэта пасіўна працуе. Так. Яшчэ досвед, добра, але не... гэта літаральна, гэта ж настаўнікі. Можа зрабіць мяне майстрам у гэтым. Добра. Ну ладно. Дарэчы. Ну вось, з'явілася. Так, у нас ёсць дальнабойная атака. Лепей, мне падаецца, не будзе. Давайте зараз у каналізацыю злазім. Пробуем нашы эмоцыі яшчэ раз. Таму што хоць хтосьці можа яшчэ дадаткова адна дальнабойная атака з'явілася. Тым як было, не вельмі. Ну і, дарэчы, грошыкі патрэбны ўсё яшчэ ў вялікай колькасці. Мне патрэбна... Напрыклад, мне патрэбна 120 грошыкаў, каб падняць узровень. Ён яшчэ там страляе. Ну, давай, збей яго. Блин, нам літаральна... Нарэшце. Оп. Зусім гэтым разабраліся. Блин, яшчэ лезуць. Усё? Не, бойка яшчэ працягваецца. Трэба адпачыць. Так, дядька момент. Робот-пыласос спрабуе захапіць планету. Я зараз яго спыніў, але гэта толькі часова. Трымаемся пакуль. Так, добра, адпачынаем. Адпачынаем. Усё, абзда. Это, падаецца, на ўвесь дзень будзе. Я слова вымаўляць не буду. Адпачлі.
Яна ўжо нас знайшла. Як яна нас знаходзіць? Трэба забіць на ўсё, збіць вось гэтую верхнюю. Ёсць. І зараз разбірацца з тым, што ўпала. З лукам значна лепей. У нас вельмі вырасла пашкоджанне, ну, дальнабойнае. Але патрэбна ўсё роўно пачуваць кожны раз. Так. Аднаго патрэбна... Там трэба паглядзець, але мне падаецца, будзе абавязкова... Трэба будзе аднаго персанажа абавязкова зрабіць гэтым самым рэйнджерам. Альбо нешта такое. Каб, ну, літаральна на дальнабойнай атаке. Хутчэй за ўсё рыбак будзе, да, рэйнджерам увогуле. Так, зноў жа прабіваемся. Добра. На жаль, яны не даюць золота. Каб гэтыя мелкія пачваркі давалі золота, гэта была бы вельмі добрая бойка. Ну, мы перамагаем, мы зарабілі грошыкаў. У меня есть... у меня есть план канализации. Угу. Давайте оглядим уже всю территорию, раз такая справа. Знову ж адпачынак. Аб'юзіць гэты адпачынак патрэбна проста бясконца, інакш не працуе. А гэта выхад, я так разумею, якраз такі на трэніровачнае поле. Калі я правильно зразумеў, так? Хутчэй за ўсё яно па выглядзе. Адпачываем. О! Маленькі шкелетор. Лечимся. Полечилися. У нас час уже патроху выходзіць. Я бы жадаў паспрабаваць мае сілы у спаборніцтве там у канцы каналізацыі, там дзе я ў папярэдні раз забег, і там дзве вось гэтыя пачвары на столе знаходзяцца. Вось туды мы зараз бегаем. Ну і гэта, ў прынцыпе, мне падаецца адзінае месца, куды ў каналізацыі можна прыйсці. Зараз там спрабуем пазмагацца. Вось я выпаў тут зверху тады папярэдні раз. І яны там злева-справа. Рыхтаваліся і... пагналі. Давай, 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 памірай. Так, ад адной пазбавіліся, збегаем зараз. Просто отступаем і полечимся. Яны ўсё яшчэ за нами. Добра, што лук адзін ёсць. Ён усё яшчэ працягвае ствараць іх за мной гоніцца. Да ё-моё! Далеко я павінен збегчы. Я не могу себе так этого дозволить, так далеко убегать. А ё-моё! Все, нарешті. Так, лечимся. Уф. Але мы можем гэта зрабіць. У нас трымаецца зараз. Ён нас заўважыў адразу. Пачаў атаку. Яны пакідаюць кашалькі. Я не бачу.
Ну ось літаральна я зараз збив. І тут нічого нема. І тут нічого нема. Ну я не бачу. Ну літарально за увесь час ніводної не бачу. Я якби не, ну, не супер уважливо глядів під ноги, але мені подається, я нічого не заважаю. Ні разу увогуле. Ну, знову ж, неуважливо глядів. Будемо спробувати знайти. Это, я так розумію, спуск вниз ще далі. Так? Тобто буде ще горш. Что такое? Не выполнено. О, поэтому не хапаю. О, там проход есть. Смотри. Паутине. Наша улюбленная. Нормальные скелеторы. Не микроскелеторы. О, першее золото пошло. Мапа есть? Ё-моё, тут катакомбы. Это вороги простей, чем попередние, и грошиков дают больше. Так, я нечто зламав трошки гульню, як звичайно. Я ж не могу разбивать гульні этой предметы, правильно? Я ж не працую. Урны там вот это все, не по выглядению. Добре, ми перемогли тих пачварок. Трошки гульню зламав. Мы перемогли тих пачварок. Мы прабраліся яшчэ глыбей у катакомбы, і тут да халеры ўсяго, і калі паглядзець, тут мапа ўжо пераблытаная. Я прапаную. Ёсць у мяне альтэрнатыва выбрацца-то адсюль. Магчыма, я сам сябе злавіў на гэтым, не? Зараз я захаваюся. Так. А, можна выбрацца. Добра. Калі у нас будзе праблема, мы просто пойдзем адсюль. Вось, цудоўна. Меркаванне наконт Might and Magic. У 2002 годзе я бы даклада не гуляў. Зараз, калі ўжо рознага наглядзеўся і рознае нагуляўся, для разнастайнасці гэта даволі прыемная гульня. Калі кажаш, што 9-я самая незграбная, гэта тады, ну, у плюс серыі, таму што нават 9-я, на мой погляд, даволі салідная. Яна па адчуваннях у мяне вайб першых двух Baldur's Gate'аў. Хоць і не гледзячы на тое, што яна, ну, партыйная вось гэта ад першага твару, гэта трошкі дзіўнавата, незвычайна. Але я такі гулян не той, каб шмат гуляў. Мне у капілцы я гуляў толькі, можа, у якія альбо зусім старыя, там проста для эксперымента цікавіўся. Альбо нейкія з сучасных, можа, толькі Грымрок, легенды Грымрока, першую частку я трохі пакаранаў, не прайшоў. І атрымліваецца, Might and Magic на гэтым фоне адчуваецца даволі свежай і не тое, каб зусім састарэлай. Ну, візуальна трошкі, можа быць, але пры гэтым яна нейкая, ну, ўсё роўна ўсё на месцы. Вось, усё роўна ёсць сусвет, усё роўна ёсць праблемы. Зразумелая праблема, табе літаральна адразу кажуць, што будзе адбывацца. Адзінае, чаго мне не хапае, гэта карта мапа сусвету. Я так разумею, гэта вось яна і ёсць, ну, перад намі. Але я разумею, дзе я і хто я, і гэтыя 6 кланаў паміж сабой адрозніваць. Ну, як бы вось гэта было бы зручна яшчэ, каб арыентавацца проста. Quality of life, скажем так, у гэтай гульні не хапае месцамі. Але ў астатнім, у прынцыпе, ўсё даволі файна зроблена. Вось. На гэтым буду скончваць. Буду перадаваць вас далей. Глядзім у нас на Твічы зараз. У нас ёсць хто? У нас ёсць Тодзі, у нас ёсць Лепус. І дайце прыдумаць, да каго адпраўлю. Давайте сёння пойдзем да Тодзі. Ён у нейкія дэмкі гуляе. З вамі я пабачуся ў панядзелак. І у мяне ёсць што парабіць яшчэ па перакладзе. Я спрабую сказаць нашым перакладчыкам, перакладчыцам,
як будзе працаваць далей пераклады у нас далей і буду далучаць яшчэ новых людзей. Так што ў нас хутчэй за ўсё пойдзе прагрэс раптоўна паскорыцца. Добренько. Адпраўляю вас да Тодді. Рэйд пачынаецца. Спадзяюся, не вылеціць, усё ў парадку пройдзе. А то мне апошнім часам рэйды даволі дзіўна адпраўляюцца. Бывае такое, што не вельмі да канца. Не ўсіх закідвае гледачоў. Таму, калі вас не закінула, мы ідзём да Тодді. Можаце нас знайсці там. Паляцелі?